Он все. Поставь их, надо при другом. Начинай с центра. Держи. Ну, починайте. Да. Починайте. Поважанный Владимир Григорьевич, Александр Александрович, Александр Иванович, Александр Викторович, поважанные коллеги, дорогие сябры, мы рады вітаць вас усіх у Академії наук Национальной академии, у Национальной академии наук Беларуси на навукова-практычнай канферэнцыі «Гістарычнае краязнаўства Беларусі. Вопыт, праблемы і перспектывы развіцця да стагоддзя Цэнтральнага бюро краязнаўства». Дозвольте лічыць нашу конференцию, страновую такое слово, собрались представники усіх областей, многих районных центров, открытой. Для прывітальнага слова удзельнікаў канферэнцыі запрашаецца Владимир Григорьевич Гусаков, старшыня Прэзідыуму Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, акадэмік, доктар эканамічных навук, прафесор. Владимир Григорьевич, калі ласка. Добрый день, уважаемые удельники конференции. От имя Президиума Национальной академии наук Беларуси себе особисто дозвольте привітать вас, удельников науково-практичной конференции «Гістарычнае краязнаўства Беларуси. Вопыт, проблемы и перспективы развития». Надо подкреслить, что Национальная академия наук Беларуси является правоприемником Института белорусской культуры, той установы, якая адыграла вырашальную роль в становлении краязнаўчай справы в Беларуси. Унікальнасць інбелкульта ў тым, што ён спалучаў у сабе дзве функцыі. З'яўляўся адначасова навукова-даследчай і культурна-грамадскай установай.
служив не тільки науці, але і сприяв культурному і національному ставленню громадства. У складі Інбелкульта до 1927 года, окромя правадійних сяброў і супрацоўнікаў, працавалі корэспандэнты, так называемые позаштатныя непрафесійныя супрацоўнікі з ліку актывістаў города і вёскі. На правах сталой комиссии с 1924 года при им дейничало Центральное бюро краезнавства, так называемый ЦПК. Его праца сприяла экономичному и культурному будаўніцтву молодой краины, имела не столько академичный, сколько громадско-корыстный вытворчий характер. Важно отзначить, что краезнавцы активно долучались до деятельности по сбору материалов живой белорусской мовы, звесток про и метеорологичные, фенологичные з'явы, сельские промыслы и хатние ремёствы, до регистрации помников археологии, истории и культуры. При этом была выразно окреслена межа поміж працей професійных ученых и краезнавцев. Апошнім давяраўся збор звестак і правядзення простых даследаванняў, а іх апрацоўка была справай спецыялістаў вучоных. У сучаснай Беларусі роля краязнаўцаў вельмі важная. Неабходна звярнуць увагу на тое, што традыцыйныя каштоўнасці, правераная часам духоўная і матэрыяльная культура ляжаць у аснове дабрабыту дзяржавы і яе грамадзян. Мы адказныя за захаванне гісторыка-культурнай духоўнай спадчыны перад нашчадкамі. Кіраўніцтва нашай краіны вялікую увагу надае развіццю рэгіёнаў. Менавіта таму зусім нядаўна адзначаліся гады малай радзімай і гістарычнай памяці. У артыкуле 54 Конституцыі Рэспублікі Беларусь гаворыцца: кожны абавязаны берагчы гісторыка-культурную духоўную спадчыну і іншыя нацыянальныя каштоўнасці. Захаванне гістарычнай памяці аб гераічным мінулым беларускага народа, патрыятызм з'яўляецца абавязкам кожнага грамадзяніна Рэспублікі Беларусь. Гэтым павінны займацца краязнаўцы разам з акадэмічнымі вучонымі. Насамрэч, кожны з нас, знаходзячыся ў цэнтры мясцовага культурнага жыцця, бачыць тыя праблемы і перспектыўныя напрамкі даследаванняў, якія могуць быць вырашаны з удзелам вучоных Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Упэўнены, што наша сённяшняя навуковая канферэнцыя стане добрым прыкладам супрацоўніцтва, канструктыўнага навуковага дыялогу і ўзаемадзеяння, што дапаможа вырашэнню актуальных праблем краязнаўства на карысць развіцця нацыянальнай культуры і грамадства. Жадаю ўсім удзельнікам плённай працы. Вялікі дзякуй. Дякую, паважаны Владимир Григорович. Дорогие коллеги, сябры, вы зразумелі, што сёння ў зале, дарэчы, прысутнічае 150 чалавек. Это людзі, якія любяць гісторыю, краіну, займаюцца краязнаўствам, навукова-даследчай работай і папулярызацыяй гісторыі Беларусі ў нашым грамадстве. Это так, як і аддзяленне гуманітарных навук і мастацтва Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, акадэмік-сакратар аддзялення Каваленя Александр Александрович, аддзяленне аб'ядноўвае 7 інстытутаў, сваё выдавецтва, акадэмічная кніга, дзе распаўсюджваецца літаратура. Так і мы, прадстаўнікі абласцей, раёнаў, музейных комплексаў, тут ёсць дырэктары музеяў, студэнты, Гродзенскі дзяржаўны універсітэт і іншых, моладзь и вопытные краеведы, краязнаўцы. Я до того, что хочу предоставить слово Александру Александровичу Каваленю, академику, доктору исторических наук, профессору. Александр Александрович, коли ласка.
Дякую. Шановний Владимир Григорович, поважані удільники наукової конференції, сябри, ад ім'я наукової громадськості відділення гуманітарних наук і мистецтв прийміть самі теплі слова вдячності за ваш уділ у організації наукового сенсування 100-годового початку організованої діяльності національного краєзнавчого руху в Білорусі. Менавіта при Інституті білоруської культури 100 гадоў назад было ўпершыню створана Цэнтральнае бюро краязнаўства. Гэта быў першы агульнабеларускі навуковы метадалагічны цэнтр краязнаўчай работы. Час дзейнасці Цэнтральнае бюро краязнаўства прыйшоўся на непростыя 20-е гады 20-го стагоддзя. Тым не менш, разгортванне краязнаўчай работы у гэтыя гады у гістарыяграфіі атрымала назву залатога дзесяцігоддзя краязнаўства, і мы сёння з вами адзначаем вось гэтую дату. Сёння мы сабраліся, каб паразважаць аб навуковых дасягненнях, вызначыць праблемныя пытанні і шляхі іх вырашэння і зразумела успомніць про высокородную справу збіральнікаў і аўтараў першых летапісных крыніц хронікаў аповесці мінулых гадоў, лаўрэнціўскі і пацерціўскі лет, гістарычна-літаратурных летапісных помнікаў, летапісы вялікіх князёў літоўскіх, беларуска-літоўскі летапіс 1446 года, хроніка Вялікага княства літоўска-жамойска, хроніка Быхаўца і іншых, дзе назапашана вялікая гісторыка-культурная спадчына об наших продках. Зразумела, мы не можем не выказаць слова ўдзячнасці і ўспомніць імёны тых, хто стаяў ля вытокаў нацыянальнае краязнаўства. Паўла Шэйна, Янку Лучыну, Евхіма Карска, Юльяна Карачэўскага, Мікалая Никифоровска, Івана Катовича, Петра Гільбертэйна, Михаила Дмитриева, Александра Ельска і іншых, хто шмат здзейсніў і з'яўляўся першапраходцамі вывучэння спадчыны роднага краю. Варта адзначыць і той факт, што сёння вучоныя аддзяленне гуманітарных навук і мастацтваў на новым навуковым метадалагічным узроўні працягваюць высакародную справу папярэднікаў. Ужо ў навейшы час нашы мовазнаўцы закончылі выданне 37-томнага гістарычнага слоўніка, выдання якога не маюць краіны цывілізаванай Еўропы. Менавіта вучоныя Інстытута мовазнаўства імя Якуба Коласа Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі ажыццявілі плённую працу і больш за 60 гадоў, а гэта 3 пакаленні вучоных здзейснілі гэтую працу. У фундаментальным выданні выкладзена 75 000 слоў, зафіксаваных у літаратурных помніках на працягу 500 гадоў 14-18 стагоддзяў. Сёння спецыялісты адзначаюць, што гістарычным слоўнікам годна прадстаўлена лексіка Францыска Скараны, Сімона Буднага, Фёдора Елашоўскага, Мацея Старыкоўскага, Іпатія Пацея, Петра Скаргі і многіх іншых. Менавіта гэтае выданне складае нацыянальны гонар, садзейнічае непарыўна ў сувязі пакаленняў. Нельга не назваць падрыхтоўку і выданне нацыянальнага атласа Беларусі, які служыць асновай для навуковых даследаванняў і дзяржаўнай палітыкі, дазваляючы карыстальнікам адсочваць змены, прымаць абгрунтаваныя рашэнні. Хочу звярнуць вашу увагу, шановныя калегі, і на фундаментальнае 4-томнае выданне «Вялікі гістарычны атлас Беларусі», дзе больш за 400 карт змяшчаюць і знаёмяць чытача з гістарычнымі і сучаснымі назвамі ўсіх населеных пунктаў, іх прыналежнасцю да паветаў і маёнткаў, часам першай згадкі ў крыніцах і варыянтамі змянення ў назве. Я не магу не назваць 20 кніг унікальнага шматтомнага навуковага энцыклапедычнае выданне «Гарады і вёскі Беларусі. Энцыклапедія», над якімі працавала больш 20 гадоў навуковая супольнасць Цэнтра даследавання культуры і літаратуры. У гэтым шматтомніку упершыню у айчыннай навуцы адлюстраваны асноўныя звесткі аб гістарычным, сацыяльна-эканамічным і культурным развіцці ўсіх гарадоў, пасёлкаў гарадского типу, аграгарадкоў, вёсак іх
хутаров Республики Беларусь с часу их заснавання і до наших днів. Можна назвати каля сотні академічних видань, які отримали призвання широкої і айчинної і заміжної громадськості і не мають аналогів і з'являються гонором нашої країни. Наукові академічні видання, накеровані на заховання духовно-моральних і культурно-історичних основ національної ідентичності Білорусі в умовах глобалізації. Увогуле, гуманітарна наука – носьбіт і виразник, і та рухаюча сила титульної нації, яка дозволяє розвиттю економіки, культури, удосконалення усього ладу життя білоруського народу. Шановні сябри, адзначу, што здзейсіць велізарны гмах навуковых даследаванняў было б немагчыма без назапашанага опыту ў нашай краіне. Дзякуючы апантаннай дзейнасці школьных настаўнікаў, якія робяць неверагодна вялікую справу грамадзянскае і патрыятычнае выхавання падрастаючага пакалення. Важнейшым напрамкам гэтай творчай працы з'яўляецца краязнаўства, якое дапамагае маральнаму, эстэтычнаму і фізічнаму выхаванню вучняў. Больш таго, краязнаўства з'яўляецца важнейшым рэсурсам грамадска-патрыятычнага станаўлення асобы, а краязнаўчая дзейнасць спрыяе ўсебаковаму яе развіццю. Менавіта таму краязнаўства сёння па праву лічыцца адным з асноўных накірункаў у рабоце педагагічных калектываў. Як быўшы настаўнік, выпускнік педагагічнага інстытута адзначу, што традыцыі, побыт, звычаі папярэдніх пакаленняў і мінулае, і сучаснасць краю, і многае іншае, усё гэта павінна з'яўляцца штодзённай тэмай размоў на уроках гісторыі, геаграфіі, мовы, літаратуры, а таксама важнейшай формай пазакласнай дзейнасці на любым вучэбным прадмеце. Патрэбна адзначыць, што сёння вучоныя не стаяць у баку ад вучэбна-выхаваўчага працэса. У нашы дні плённа развіваецца ўзаемадзеянне прафесійных гісторыкаў, мовазнаўцаў, літаратараў, філосафаў, эканамістаў з мясцовымі органамі ўладамі, школамі і краязнаўцамі. Так, у рамках рэалізацыі праекта «Беларусь праз прызму рэгіянальнай гісторыі» і ініцыятарам заснавання якога выступіў у свой час Інстытут гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Дзякуючы сумеснай працы было праведзена ўжо некалькі дзесяткаў навуковых канферэнцый, выдадзены шэраг кніг, якія былі прадстаўлены і на сённяшняй выставы. У выніку была назапашана багацейшая скарбонка матэрыялаў, якая дазваляе паспяхова суправаджаць вучэбна-выхаваўчы працэс у школе і вышэйшых навучальных установах, рыхтаваць новыя курсы, спецкурсы, факультатывы краязнаўчага напрамку. Сапраўды, любоў і павага да малой радзімы з'яўляюцца фундаментам для развіцця і мацавання патрыятызму, нацыянальнай і гістарычнай свядомасці. Мэтанакіраваная краязнаўчая дзейнасць, якая шырока разгарнулася ў нашай краіне, садзейнічае як паглыбленню навуковых ведаў па гісторыі краю, так і захаванню нацыянальнай культурнай спадчыны. Шановныя сябры, хочу звярнуць увагу і на тое, што нашы значныя дасягненні трывала аснова далейшых даследаванняў, а наперадзе нас чакае вялікая праца, накіравана на развіццё багатай гісторыі беларускага народа. Плённых вам дыскусій, добрага настрою у новым надыходзячым 2025 годзе. Уважаемые коллеги, у сувязі з тым, што мы праводзім вось такую канферэнцыю, на якой прысутнічаюць многія прадстаўнікі нашых рэгіёнаў, дазвольце уручыць грамату настаўніку гісторыі дзяржаўнай установы адукацыі Віцебскае кадэцкае вучылішча, кандыдату гістарычных навук, дацэнту Півар Мікалай Васильевич за значны ўклад у вывучэнне і захаванне, папулярызацыю гістарычнай культурнай спадчыны Віцебшчыны і плённую працу па патрыятычным выхаванні моладзі. Уважаемые коллеги, у Миколая Васильевича сегодня день на родину. Бюро отделения узагороджвае галоўнага спецыяліста аддзелу
культуры, управления культуры Витебского областного виконавчого комитета, кандидата исторических наук Юрчака Дениса Витовича. Дякую, Олександр Олександрович. Шановні сябри, Олександр Вікторович сказав, но Миколай Васильевич, я ще раз вас з днем народження. І от праця і вченого, і краєзнавці об'єднується і має вельми класну реалізацію. От ті книги, які ви подарили для Інституту історії, вони дорого коштують. Я маю на увазі і працю, але саме важливе значення для краєзнавства і академічної науки, історичної науки в цілому. Дякую. З днем народження. Уважаемые коллеги, а зараз дазвольце представить слово директору вядучай навуковай установы краіны ў сфере у галіне гістарычнай памяці, кандидату гістарычных навук Вадиму Леонидовичу Лакизу, директору Института истории Национальной академии наук Беларуси. Коляска, Вадим Леонидович. Это, шановные сябры, привітальне слово. Я буду выступать сегодня и хочу вам зараз просто пожадать добра, миру, добробыту на користь нашей исторической науки, нашей суверенной, незалежной Республики Беларусь, самой лепшей, самой пригожей країни. Я в этом упевнений и думаю, что такие же самые переконания есть у вас, потому что вы ведаете историю малой родимы, з якої починається велика, самая лепшая історія Беларуси. Самая старожитная, починаючи з вот этого узросту не менше, ніж 400 тисяч годов, ми зараз показуємо, доказуємо, і закінчуючи сьогоднішніми подіями, які у нас є. Разом учені, краєзнавці, наставники, школьники, студенти, викладчики, ми зробимо ще більше для формування історичної самосвідомості. Той, хто любить історію, той любить країну. Ми всі разом любимо і жадаю, щоб ця любов була ще більша і міцніша. Національна академія наук Білорусі на чолі з Володимиром Григоровичем завжди відкрита для тих, хто шукає. Я сьогодні в докладі покажу, хто шукає, той завжди знайде. А шукати треба тільки правду, історичну правду, і цю правду відстоювати. А як відстоювати? Тільки усім разом. Со святом, со стагоддзям краєзнавчого руху у нашій країні. Ну і так само дозвольте представити слово директору Центру дослідження білоруської культури, мови і літератури Національної академії наук Білорусі, академіку Національної академії наук, доктору історичних наук, доктору архітектури Лакотку Олександру Івановичу. Поважанный Владимир Григорович, поважанные удельники и гости конференции, вы почули ту грунтовную основу гуманитарно-социальной науки, яка брала свои корені давно, менавіта з краєзнаўства. Краєзнаўства – гэта не аматарства, і гэта не нейкія, скажем так, колекции у школьных, районных музеях и гэтак далей. Краязнаўства – гэта тое, з чаго пачынаецца радзіма. Гэта з таго наваколля, лясоў, палёў, лугоў, азёр і рэк, з першага снапа, з шырокай нівы, які, скажем, будучи маленьким ці маленькай, бегчы даводзілася ў хату, каб матчыны рукі яго перадаць. Гэта тая, скажем, хата з яе цеплынёй і незабыўчымасцю, з печы малінавым жарам, дзе там ля калыскі у хаце прасторнай,
тчэ паўціначка срэбную ніць, песню адвольную, шчырую, годную, што як душа малітоўна звініць. Менавіта адсюль пачыналіся сцежкі у вялікае жыццё. І тое, што было побач, тое наваколле, тыя, скажам, вёскі і тыя знаёмыя і блізкія, што стваралі паразуменне тутэйшыя, вось гэта была тая малая радзіма. І з гэтых малых радзім склаўся край, страна, насельніцтва якой разумела сваё адзінства, разумела сваё паходжанне, як у навуцы кажуць, сваю ідэнтычнасць, а попросту кажучы, самасвядомасць. Гэта ўжо народ, які ведаў не толькі межы ўласнага наваколля, а і межы пражывання уласнага народа, меў уласную гаспадарку адмысловую, меў адну з дасканалых славянскіх і еўрапейскіх моў, меў высокую культуру, і ўсё гэта ў сукупнасці менавіта ў наш час, калі Беларусь стала суверэннай, незалежнай, самастойнай, стала той грунтоўнай асновай, калі стварылася менавіта ў гэты час, я падкрэсліваю, новая гістарычная супольнасць, беларуская нацыя. Вот аб чым сёння гаворым. І таму тыя здабыткі краязнаўства, яны ляжаць і прысутнічаюць заўсёды і ў гістарычнай памяці, і ў народным адзінстве, і ў стваральнай мірнай працы, і ў якасці працы, таму што якасць гэтай працы спрадвечна з таго хлеба, выпечанага маці ў печы, вызначала не толькі якасць гэтага хлеба, але і якасць нашага жыцця, вось нашага дабрабыту, нашых густаў, вось і нашай, скажам, нашага паразумення, утульнасці, прыгажосці свету, яго развіцця і гэтак далей. І таму за апошнія, скажам, гады вот вельмі знакава, што з'явіліся такія, ну, скажам, вехі у чарзе гадоў сучаснасці, як гады малой радзімы, гады народнага адзінства, год гістарычнай памяці, год мірнай стваральнай працы, год якасці, вынікі якога хутка будзем падводзіць у гэтым зале. Усё гэта складае адзінае і адно. Тое, што некалі былі сцежкі баявой і працоўнай славы, па якіх школьнікі леткам, скажам, знаёміліся з подзвігамі нашага народа, з ахвярамі, з помнікамі гісторыка-культурнай спадчыны, даглядалі, трымалі і клапаціліся, каб быў парадак пра ўсё гэта. І вось усе гэтыя патрыятычныя пачуцці, якія выхоўваюцца з калыскі той самай, якія выхоўваюцца у дашкольных і школьных навуковых установах, якія развіваюцца ў нашай свядомасці пры навучэнні у вузах і стваральнай працы на прадпрыемствах, на ніве і гэтак далей, гэта ўсё так ці інакш абапіраецца на паразуменне краязнаўства як фундамента
нацыянальнай свядомасці і народнай годнасці. У нас у цэнтры, скажем так, волі і працы даследчыкаў на працягу многіх дзесяцігоддзяў створана унікальная калекцыя фальклорных запісаў, народных песень, балад, праданняў і гэтак далей, вось якія складаюць аснову, ну, скажем так, духовнасці, аснову трансляцыі духовнай культуры, што зараз мы разумеем і зразумелі, можа быць, адносна недаўна, вельмі важна. Вось гэтая аснова, таму што яна грунтуецца і на захаванні роднай мовы, і на захаванні родных традыцый, звязаных, скажам, з народным календаром, з тым жа калядамі, веснавымі юрыя і гуканнем весны, летнімі дажынкамі, спасамі і, нарэшце, асенняй талакой і гэтак далей. Но разам з тым у нас сабраны і унікальныя каштоўнасці мастацтва нашага народа. Мастацтва не толькі, скажем, той, ну, аўтэнтычнай, скажем так, менавіта культуры, як фундамента, але культуру ўсіх сацыяльных слаёў. І музей старажытна-беларускай культуры, заканчваецца яго аднаўленне, хутка адчыніць дзверы і пакажа, тым ліку вам, нашы дарагія госці, вось гэта, значыць, багацце, якое уяўляе наша культурная спадчына. Я ўсіх вас віншую з пачаткам работы гэтага форума, прысвечанага краязнаўству і стагоддзю. І поспехаў у вашай высакароднай працы. Дзякую. Дякую, Александр Иванович. Не толькі ў Цэнтры даследавання беларускай культуры, мовы і літаратуры ёсць музей старажытна-беларускай культуры. Зараз завяршаецца рэканструкцыя, сапраўды ён будзе даступны для таго, каб пазнаёміцца з унікальнейшымі матэрыяламі, артэфактамі нашай з вамі спадчыны. Запрашаю таксама і ў археалагічную навукова-музейную экспазіцыю Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. На наступны год таксама запланавана яе такае абнаўленне для таго, каб паказаць усё, што у нас ёсць у запасніках. У самой Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі людзі, школьнікі, тут там госці краіны, якія прыязджаюць да нас, могуць пазнаёміцца з дасягненнямі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі ў розных галінах. Музей гісторыі і навукі праз гэта таксама фарміруецца вот эта вот гісторыя ў цэлым краіны і любоў да гісторыі. Навука заўсёды стаіць на першым месцы. Мы кажам зараз пра гуманітарную бяспеку, пра нацыянальныя інтарэсы, якія стаяць на першым месцы, пра гісторыка-культурную, археалагічную, культурную спадчыну, архітэктурныя аб'екты. Дарэчы, усе архітэктурныя аб'екты, якія ў нас у краіне ёсць, это плён працы таксама вучоных Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Паважаныя сябры, уважаемые друзья, у нас тоже и вот особенности нашей страны, и в Конституции записаны белорусский и русский язык. И каждый, вот сегодня даже на этой конференции мы начинали с секционных заседаний и программки, вы видите, что свобода выбора языка, литературы, лучшая краина в мире. Извините, что хвалю, люблю. И мы переходим к непосредственно к докладам. У нас запланировано 6 докладов, специально сделано так, чтобы познакомиться и с особенностями становления, развития, функционирования краеведческого движения, археологическое движение, наверное, или наука. И попрошу Александра Викторовича взять слово. Паважаныя калегі, я вот хотел бы таксама спачатку акцэнтаваць увагу, што вялікі удзячнасць ад нас, ад навукоўцаў і арганізатараў нашай канферэнцыі Владимиру Григорьевичу за тое, што мы знаходзімся
у галоўнай зале Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Сапраўды, вот это галоўная зала, дзе адбываюцца і пасяджэнні, і бюро, і прэзідыумы. Вось, і галоўныя рашэнні заўсёды прымаюцца ў гэтай зале. Таму для нас пачэсна сёння быць і прысутнічаць. Сапраўды 100 гадоў таму пры Інстытуце беларускай культуры, пры Акадэміі навук дзейнічала Цэнтральнае бюро краязнаўства. Таму дзякуй вялікі. Мы пераходзім да пленарнага пасяджэння. Наша пленарнае пасяджэнне падзелена на две часткі. На сённяшні момант у нашай краіне абаронена 4 дысертацыі па краязнаўству, 3 па гісторыі дысертацыі абаронена і 1 па бібліятэчнаму краязнаўству. І вось мне вельмі прыемна, што сёння на нашым пленарным пасяджэнні прыгучыць 2 даклада. Гэта па сутнасці будуць людзі, якія абаранілі кандыдацкія дысертацыі па краязнаўству. І зараз я запрашаю дацэнта кафедры сацыяльнага кіравання Беларускага нацыянальна-тэхнічнага універсітэта, кандыдата гістарычных навук Антона Владимировича Дзянісава. Тэма даклада «Краязнаўчы рух у БСР у 20-30-е гады 20-го стагоддзя». Регламент выступлення на пленарным пасяджэнні да 20 хвілін. Ну што ж, дзякую за запрашэнне, дзякую за магчымасць выступіць і нагадаць асноўныя этапы развіцця краязнаўчага руху, які сапраўды з'яўляўся такім вельмі цікавым фенаменам не толькі навуковага, але і грамадска-палітычнага жыцця. І ў свой час менавіта гэтая з'ява, краязнаўчы рух, і зрабілася асновай маіх даследаванняў. І паспяхова была абаронена кандыдацкая дысертацыя. Конечно, зараз я пастараюся звярнуць сваю ўвагу менавіта на дзейнасць Цэнтральнага бюро краязнаўства. Справа ў тым, што спробы стварыць нейкі цэнтр, які б кіраваў краязнаўчай справай, які б ажыццяўляў метадычнае кіраванне, даваў інструкцыі, даваў дапамогу, нават матэрыяльную, займаўся бы спецыяльнымі выданнямі. Фактычна, гэтыя спробы ўзнікаюць з першых ужо месяцаў, тыдняў існавання беларускай дзяржаўнасці. Справа ў тым, што яшчэ ў 1919 годзе у Мінску пачынае дзейнічаць Мінскае таварыства гісторыі старажытнасцяў. Таксама гэта так, а як пераключыць? Вось гэту. О, вось. Значыць, таварыства гісторыі старажытнасцяў, у склад якога ўваходзяць навукоўцы, школьныя настаўнікі, і яны разам з іншымі калегамі, з беларуска-вольна-эканамічным таварыствам, мінскім педагагічным таварыствам, яны пачынаюць вывучэнне, скажем так, беларускай даўніны. Канешне, дзейнасць гэтага таварыства, якое размяшчалася на базе другой савецкай школы, былой мінскай мужчынскай гімназіі, яно сутыкнулася з вялікай колькасцю перашкод. Як то паслярэвалюцыйныя падзеі, далей савецка-польская вайна, акупацыя Мінска польскімі войскамі. Але пасля вызвалення таварыства гісторыі старажытнасцяў зноў такі распачало сваю дзейнасць. Члены гэтага таварыства, яны рабілі навуковыя даклады, зрабілі архітэктурную экспедыцыю ў Заславль разам з навукоўцамі. Далей, канешне, ў 1921 годзе яны наведалі краязнаўчую канферэнцыю ў Маскве. У снежні 1921 года у Маскве адбылася першая ўсерасійская краязнаўчая канферэнцыя, на якой разглядаліся важнейшыя пытанні расійскага краязнаўчага руху, характар, накірунак, формы, метады работы краязнаўчых арганізацый. І па выніках гэтай канферэнцыі у РСФСР было створана Цэнтральнае бюро краязнаўства, якое пачало ажыццяўляць кіраванне краязнаўчым рухам у Расіі. Таму, канешне, навуковае грамадства, настаўніцкае асяроддзе, тыя людзі, якія сапраўды імкнуліся пакласці ўсе сілы на адраджэнне, на будаўніцтва
новой савецкай Беларусі, яны вырашылі стварыць нешта падобнае і ў Мінску. 10 студзеня 1922 года адбыўся аб'яднаны сход прадстаўнікоў вось гэтых таварыстваў: Мінскае таварыства гісторыі і старажытнасцяў, Беларускага вольна-эканамічнага таварыства, Мінскага педагагічнага таварыства, і яны вырашылі правесці першую усебеларускую краязнаўчую канферэнцыю. Аднак тады у выніку шэрагу абставінаў гэтая ініцыятыва яна не знайшла дазволу ў Народным камісарыяце асветы ССРБ. Разам з тым, ужо ў 1922-23 годзе было відавочна, што краязнаўчы рух ён набірае сваю колькасць, сваю дзейнасць, краязнаўчыя арганізацыі пачынаюць узнікаць у розных раёнах Беларусі, і адначасова мы ведаем, што ў студні 1922 года на базе навукова-тэрміналагічнай камісіі быў створаны Інстытут беларускай культуры. Галоўнай яго задачай была арганізацыя планамернага вывучэння мовы, літаратуры, этнаграфіі, гісторыі, прыроды, эканомікі на тэрыторыі Беларусі. І менавіта гэтыя звесткі, матэрыялы з месцаў якраз такі і маглі даць краязнаўчыя арганізацыі, якія працавалі тады у розных кутках Беларусі. Як пісаў у свой час будучы гісторык, а тады яшчэ малады студэнт Беларускага дзяржаўнага універсітэта Мікалай Улашы, краязнаўчы рух рос у геаметрычнай прагрэсіі. Так, я прашу прабачэння. Вось. І далей усё гэта прыводзіць да таго, што ў канцы 1923 года пры Інстытуце беларускай культуры было створана Цэнтральнае бюро краязнаўства ЦБК. Канешне, у 1923 годзе яго статус быў яшчэ не вызначаны, ці гэта была нейкая секцыя, ці гэта была ўжо пастаянная камісія, а вось ужо канчаткова Цэнтральнае бюро краязнаўства яно было зацверджана загадам Народнага камісарыята асветы ад 28 сакавіка 1924 года. У склад ЦБК увайшлі Аркадь Смоліш, Уладзімир Печета, Скандракоў, таксама Мікалай Азбукін, Друшчыц і прадстаўнікі ад розных дзяржаўных арганізацый, галоў асветы, галоўнай камісіі па сацыяльнаму выхаванню, дзяржаўнай планавай камісіі, Саюзу працаўнікоў асветы, а таксама агітацыйна-прапагандысцкага аддзела Камуністычнага саюза моладзі. Вось. І далей менавіта гэта і прыводзіць да таго, што у лістападзе 1924 года праходзіць першая ўсебеларуская краязнаўчая канферэнцыя, якая склікала прадстаўнікоў ад краязнаўчых арганізацый зноў-такі з родных мясцін Беларусі. Тады былі вызначаны вельмі важныя напрамкі краязнаўчага руху. Пад краязнаўствам разумелася ўсебаковае даследаванне адносна невялікай тэрыторыі краю, і гэты край ён раўняўся акрузе. Такім чынам, галоўнае вывучэнне краю якраз такі павінны былі займацца акруговыя краязнаўчыя таварыствы, яшчэ ніжэй знаходзіліся раённыя краязнаўчыя таварыствы і краязнаўчыя гурткі пры школах, пры навучальных установах, а таксама краязнаўчыя музеі. Вынікі даследавання, экспанаты павінны былі канцэнтравацца ў раённых краязнаўчых музеях. І менавіта на стварэнне такой сістэмы акруговае краязнаўчае таварыства, раённае краязнаўчае таварыства, краязнаўчы гурток і павінна была быць накіравана дзейнасць Цэнтральнага бюро краязнаўства. Вось мы бачым склад удзельнікаў, вельмі цікавыя постаці, у тым ліку і тыя, якія працавалі ў Інстытуце беларускай культуры. Вось, і рэзалюцыя першай усебеларускай краязнаўчай канферэнцыі. Што адбываецца далей? Цэнтральнае бюро краязнаўства займаецца працай. Па выніках рэзалюцыі першай усебеларускай краязнаўчай канферэнцыі яна павінна была распрацаваць і заняцца
выданнем спецыяльнага краязнаўчага часопіса. Па аналогіі з расійскім часопісам «Краяведенье» пачаў выходзіць часопіс, які спачатку планавалі назваць «Шляхам краязнаўства», але вось назвалі часопіс «Наш край». Вось тут на гэтай схеме паказаны удзельнікі, якія кіравалі Цэнтральным бюро краязнаўства. У 1923, пачатку 1924 года па ускосным звесткам рэктар БДУ Пічэта узначальваў. Далей, напрыклад, такія цікавыя асобы, як Павел Рыгорович Веренстович і Радыён Шукевіч Трэцякоў. Гэта былі партыйныя дзеячы, прадстаўнікі ад агітацыйна-прапагандысцкай камісіі пры ЦК КПБ. Далей гэта Мікалай Бялуга, далей гэта Казак, Мікалай Каспярович, далей Серафімаў Самцевич і апошнія людзі, якія стаялі на чале Цэнтральнага бюро краязнаўства, гэта Варашылаў і Калечыц, звестак аб іх не так шмат. Такім чынам, Цэнтральнае бюро краязнаўства, яно працавала фактычна больш за 10 год. Спачатку пры Інстытуце беларускай культуры, а потым ужо пры Акадэміі навук. Вось мы бачым таксама гэты склад Цэнтральнага бюро краязнаўства, даволі вядомы здымак, і тут, напрыклад, ёсць схема краязнаўчых арганізацый, а таксама удзельнікі, скажем так, трэцяга складу прэзідыума ЦБК. Пры гэтым мы бачым, што тут, акрамя навукоўцаў, яшчэ ёсць і два вядомыя літаратары. Гэта Кандрат Карпіва і гэта Змітрок Бядуля. Кандрат Карпіва быў інспектарам Цэнтральнага бюро краязнаўства, які займаўся інспекцыяй дзейнасці акруговых краязнаўчых таварыстваў. Змітрок Бядуля, акрамя таго, што ён таксама быў інспектарам, ён яшчэ быў і рэдактарам гэтага цэнтральнага выдання, якое называлася «Наш край». У цэлым трэба адзначыць, што колькасць удзельнікаў краязнаўчага руху, яна пастаянна павышалася. Напрыклад, у 1926 годзе прайшоў першы усебеларускі краязнаўчы з'езд. Вось на гэтым фотаздымке удзельнікі гэтага краязнаўчага з'езда, і на ім было адзначана, што колькасць краязнаўчых арганізацый яна павялічылася з 5000 да амаль што 8000 за неполныя 2 гады. І, канешне ж, у гэты час таксама колькасць краязнаўчых арганізацый у 1924 годзе іх было 19, а ў 1926 годзе ўжо 167 акруговых раённых краязнаўчых таварыстваў, краязнаўчых гурткоў пры школах. Таксама дзейнічалі навукова-даследчыя краязнаўчыя таварыствы пры навучальных установах, напрыклад, гэта навукова-краязнаўчае таварыства БДУ, які таксама ўзначальваў Пічэта, і іншыя. Таксама трэба адзначыць, што, канешне, публікацыі і выданні ЦБК разам з рознымі секцыямі Інстытута беларускай культуры, а потым з Акадэміі навук, яны адрозніваліся вялікай разнастайнасцю. Розныя праграмы, якія выдаваліся, яны былі менавіта накіраваны на тое, каб краязнаўцы на месцах яны збіралі розныя матэрыялы. Гэта як, напрыклад, фальклорныя, моўныя, этнаграфічныя матэрыялы, так, напрыклад, і калекцыі раслін, даследаванні глебаў, эканамічную карту раёнаў, займаліся даследаваннем і выяўленнем гістарычных помнікаў старасветчыны. Усё, канешне, гэта ажыццяўлялася пад кіраўніцтвам Цэнтральнага бюро краязнаўства. І
У 1927-29 годзе краязнаўчыя таварыствы дасягнулі ў сваёй дзейнасці значных поспехаў. У першую чаргу ў сферы збірання фальклору, узораў вуснай народнай творчасці, шматлікіх калекцый раслін. Краязнаўчыя арганізацыі на месцах дзейнічалі сумесна з навуковымі таварыствамі, мясцовымі плануючымі арганізацыямі, выдавалі свае працы, выходзілі манаграфічныя апісанні акруг і раёнаў. Вось, напрыклад, часопіс «Наш раён», выданне Барысаўскага раённага краязнаўчага таварыства. У цэлым, менавіта сваёй актыўнасцю вылучаліся Віцебскае краязнаўчае таварыства і Барысаўскае. Трэба адзначыць, што ў 1929 годзе краязнаўчы рух дасягнуў свайго найвышэйшага размаху. На другой усебеларускай краязнаўчай канферэнцыі, якая адбылася ў лютым 1929 года, колькасць членаў краязнаўчых арганізацый дасягнула 10 500 чалавек. І таксама было адзначана, што на Беларусі краязнаўчы рух вось 10 000 чалавек, а па ўсім Савецкім Саюзе лічба ўсіх краязнаўчых удзельнікаў усіх краязнаўчых арганізацый яна каля 50 000. І гэтыя лічбы сведчылі аб тым, што Беларуская рэспубліка знаходзіцца на першым месцы ў краязнаўчай справе. Аднак трэба, канешне, звярнуць увагу і на даволі трагічны лёс і даволі трагічную старонку гісторыі краязнаўчага руху, які напаткаў вядомых удзельнікаў падчас 1930 года, калі пачалася барацьба з нацыянал-дэмакратызмам. Як мы ведаем, 23-24 кастрычніка старшыня дзяржаўнага палітычнага ўпраўлення Рыгор Рапапорт паведаміў аб раскрыцці ў Беларусі Саюза вызвалення Беларусі. Па абвінавачваннях у ўдзелу да гэтай арганізацыі былі арыштаваны шматлікія вядомыя асобы беларускай навукі, такія як Лёсік, Некрашевіч, Прышэпаў. Акрамя гэтага, канешне, барацьба з нацыянал-дэмакратызмам, кампанія па крытыцы не магла не закрануць краязнаўчы рух. І вось, напрыклад, гэтыя загалоўкі з газет, публікацыі 1930, 31, 32 гадоў, яны сведчаць аб тым, што вось краязнаўства таксама пацярпела. Так былі арыштаваны намеснік старшыні ЦБК Мікалай Каспяровіч, Мікалай Азбукін, Аркадь Смоліч, Шакаціхін і іншыя. Былі арыштаваныя і вядомыя актыўныя дзеячы краязнаўства на мясцах. Гэта Мялешка, Пяцевіч, Ламака і іншыя. Замест часопіса «Наш край» у 1930 годзе пачаў выдавацца краязнаўчы часопіс пад назвай «Савецкая краіна». Вось гэта таксама вельмі характэрная з'ява, таму што, напрыклад, газета «Беларуская вёска», адна з самых шматлікіх тады перыядычных выданняў газет, яна пачала называцца «Калгаснік Беларусі». І ранейшыя вынікі краязнаўчай дзейнасці пачалі крытыкавацца. Краязнаўцам ставілі ў віну тое, што яны вельмі шмат надавалі увагу даўніне, фальклору, ідэалізацыі менавіта такіх буржуазных нацыянал-дэмакратычных тэндэнцый у беларускай культуры, а патрэбна, наадварот, займацца вывучэннем менавіта нейкіх актуальных спраў. Саўгасаў, каўгасаў, праводзіць экскурсіі на заводах і іншых. Аднак, трэба адзначыць, што краязнаўчы рух, нягледзячы на тое, што ён пацярпеў вялікія змены, быў створаны новы склад Цэнтральнага бюро краязнаўства, новая рэдакцыя часопіса. Пры гэтым ён працягваў сваю справу, і у гэты час выходзілі шматлікія выданні, якія якраз такі ўжо
надавалі краязнаўцам на месцах накірункі аб тым, што, напрыклад, вось у масавы даследчы паход за сыравінай да прамысловасці другой пяцігодкі, вывучаць гісторыю заводаў, наладзіць краязнаўчыя ячэйкі на фабрыках і заводах, пры калгасах. Аднак трэба адзначыць, што ўсё гэта, канешне, паўплывала на скарачэнне краязнаўчых арганізацый. Так, на пачатку 1932 года у БССР існавала толькі 25 раённых краязнаўчых таварыстваў. Справа ў тым, што рэарганізацыя закранула і структуру краязнаўчага руху. Акруговыя краязнаўчыя таварыствы яны былі ліквідаваны, засталіся толькі раённыя краязнаўчыя таварыствы. Усяго было налічана до 1933 года 43 раённых бюро краязнаўства, 103 краязнаўчыя ячэйкі, 15 з іх на прадпрыемстваў, 32 ячэйкі пры калгасах і саўгасах. Антон Владимирович, вымушаны нагадаць, што одна хвіліна заставалася з рэгламентам. Добра, канешне. Яшчэ вось вельмі цікавы дакумент таго часу. Намеснік старшыні Цэнтральнага бюро краязнаўства Самцевич, ён увайшоў у общество краеведов-марксистов при Коммунистической академии ЦИК СССР. Вось, і гэта як бы пасведчанне тое, што ён прайшоў і кіраваў краязнаўчай справай ужо ў 30-е гады, сведчыць аб вось змене накірункаў працы. І ў тым ліку большай ідэалагізаванасці. Трэба адзначыць, што далей Цэнтральнае бюро краязнаўства працягвала сваю працу, аднак ужо ў 1936 годзе 22 верасня на паседжанні прэзідыума Беларускай акадэміі навук было пастаноўлена перадаць усю краязнаўчую справу і краязнаўчыя музеі Народнаму камісарыяту асветы. І вось менавіта з гэтага часу, 1936 год, Цэнтральнае бюро краязнаўства, яно фактычна спыніла сваё існаванне пры Акадэміі навук БССР. І справы былі перададзены Народнаму камісарыяту асветы, а далей у 1938 годзе пастанова наркама асветы аб тым, што краязнаўчая праца не патрабуе асобных краязнаўчых таварыстваў ці нейкіх дабрачынных арганізацый. Вся краязнаўчая справа была перададзена музею, краязнаўчым музеем, а супрацоўнікі гэтага музея яны ў асноўным засяродзіліся на захаванні экспанатаў і на экскурсіях для наведвальнікаў. Такім чынам, краязнаўчы рух і менавіта пад кіраўніцтвам Цэнтральнага бюро краязнаўства прайшоў цікавы, даволі няпросты шлях у сваім развіцці. Краязнаўцы зарабілі вельмі шмат, таму што ў дакументах Беларускай акадэміі навук пісалася, што акадэмічная навука яна ў неаплатнай пазіцыі перад менавіта дабравольнымі краязнаўчымі таварыствамі і простымі людзьмі, мясцовымі настаўнікамі, актывістамі вучнёўскай моладзі, якія разам з навукоўцамі паклалі усе свае сілы для вывучэння, даследавання Беларусі на карысць яе будаўніцтва, на карысць будаўніцтва беларускай дзяржаўнасці. Ну што ж, я дзякую за ўвагу. Дякую вялікі, Антон Владимирович. А зараз дазвольце прадставіць слова Миколаю Васильевичу Пивовару, настаўніку гісторыі Віцебскага кадэцкага вучылішча, кандыдату гістарычных навук, дацэнту, чалавек, які таксама абараніў кандыдацкую дысертацыю па гістарычнай праблематыцы. Тэма даклада «Гістарычнае краязнаўства Беларусі 1961-1991 гады». Калі ласка, Миколай Васильевич. Добрый день, поважаныя удзельнікі канферэнцыі. Вельмі рады быць тут. Нарэшце збылася адна з маіх вялікіх мар. Я, як сказали уже сегодня, выступаю в самом важном, самом значном месте всей нашей науки. Это зал президиума. Ну, а по-другое, это как раз у День народзіны, так что дякую за такі вялікі падарунак мне. Ну и по-другое, не вельмі просто за 20 хвілін ахапіць тое, чым займаешься уже давно, уже больше за 20 годов, поэтому буду вельмі краткі, не будем тягнуть, калі ласка. Пачнем з таго, што... Сюды? Ага.
Давайте так, визначимося, що таке краєзнавство. Ну, на мою думку, у краєзнавстві можна вилучити 4 основних, у самої дефініції таких основних таких категорій. Краєзнавство – це міжгалінова дисципліна, яка вивчає життя і стан сучасних супольностей у території. Друге – це науково-популяризаторська освітницька діяльність. Третє – це метод познання. І четверте – це форма громадской деятельности. Думаю, что у своем выступлении как раз мы закранем только другое и третье. Поэтому одразу почнем. Ну, по нашим таким класичним, канонічним міркуванням, які визначені і у Білоруській історичній енциклопедії, і у класичному довіднику, подручнику «Історичне краєзнавство Білорусі» під редакцією Загорульського краєзнавства, можна вилучити 3 основних накірунки. Гэта, ну, или форми такі 3. Гэта, напевно, назад. Гэта дзяржаўнае краязнаўства, или акадэмічнае яго часам называюць. Гэта грамадскае і школьнае. Ну, пачнем з дзяржаўнага накірунку, хотя есть даследчики, которые лічаць, что правильно все ж таки называть не дзяржаўнае, а вот вывучэнне рэгіянальнай гісторыі акадэмічнымі установамі. Ну, гэтым займаліся, натуральна, некаторыя вывучэннем рэгіянальных асаблівасцяў. Так? Цудоўна, дзякуй вялікі. Займаліся Інстытут гісторыі, Інстытут мастацтвазнаўства, этнаграфіі, фальклору, Акадэмія навук. Ну, напрыклад, самым важным, на мою думку, праектам з'яўлялася выданне збора помнікаў гісторыі культуры Беларусі, які быў, дарэчы, адзначаны дзяржаўнай прэміяй у 1985 годзе. Важнейшым накірункам з'яўлялася распрацоўка канцэпцыі, падрыхтоўка гісторыка-дакументальных хронік «Памяць». Пэўнымі даследаваннямі займаліся і по замове выдавецтва беларускай савецкай энцыклапедыі. Дзяржаўныя органы праводзілі даследаванні гістарычных цэнтраў і перспектыў забудовы гарадоў. Некаторыя монаграфіі выдаваліся, даведачныя выданні, ну, напрыклад, даведнікі па ўсіх абласных цэнтрах. Вельмі добры даведнік быў выдадзены па Віцебску, адкуль я і родам, ну і шэрагу іншых. Важнейшую ролю ў краязнаўчых вывучэнні рэгіёнаў адыгралі і гістарычныя факультэты ВНУ. Не толькі гістарычныя, конечно, але гістарычныя як гістарычнае краязнаўства. Напрыклад, у 1971 годзе выкладаўся прадмет гістарычнае краязнаўства. З 80-м годзе быў выдадзены дапаможнік гістарычнае краязнаўства Беларусі пры рэдакцыі Загарульскага. Значную роль у падрыхтоўцы высокаякасных даследчыкаў адыграла гістарычная практыка. Вот я лічу, што я как даследчык, ну, может, не даследчык, а такое зернятка, мне было закінута якраз у тую практыку, якую я ў 1988 годзе праходзіў у якасці студэнта Мінскага дзяржаўнага педагагічнага інстытута. Важную ролю адыгралі, напрыклад, і краязнаўчыя гурткі. Адзін з такіх, напрыклад, вельмі коротка, але прыгадаю вам пра дзейнасць гістарычнага краязнаўчага гуртка студэнцкага, які дзейнічаў у Гродзенскім педінстытуце, а 77 года ў універсітэце пад кіраўніцтвам прафесара Якава Наумовича Мараша. На працягу 25 гадоў існавання гуртка у яго дзейнасці брала ўдзел больш за 250 чалавек. Было напісана больш за 200 навуковых прац. Амаль 80% з іх былі адзначаны дыпломамі першай і другой катэгорыі на рэспубліканскіх канферэнцыях. Многія гурткоўцы сталі вучонымі, выкладчыкамі ВНУ, напрыклад, Коўкель, Крэнь, Міхнюк, Чарапіца і шэраг іншых. Важным накірункам працы у краязнаўчай працы з'яўляліся, конечно же, і музеі, архівы і бібліятэкі. Тут уже казалася, што асноўным цэнтрам краязнаўчай працы лічыліся музеі, хаця у іх дзейнасці тоже можна было б вызначыць і некаторыя недахопы, не паўсюль яны былі, ўсё залежала, як і часам, як і заўжды, ад асабістай пазіцыі кіраўніцтва. Как-то кадры рашаюць усё. Краязнаўчы кампанент дзейнасці архіваў заключаўся ў навуковай, выдавецкай, інфармацыйнай і папулярызатарскай працы. Напрыклад, яна праводзілася ў мясцовым друку, на радыё, тэлебачанні, праз публікацыю артыкулаў у мясцовых рэспубліканскіх СМІ, арганізацыю канферэнцыі краязнаўчай накіраванасці, удзел у іх у падрыхтоўцы выданняў і прысвечаных розным аспектам гісторыі і культуры. Бібліятэкі фарміравалі фонды літаратуры пра свой край, стваралі адпаведны даведачна-бібліяграфічны апарат, праводзілі бібліяграфічныя
абслугоўвання чытачоў складалі і публікавалі краязнаўчыя бібліяграфічныя метадычныя выданні. Калі так казаць пра музеі, то ў кожным музеі практычна у кожным раёне Беларусі амаль быў утвораны краязнаўчы музей. Падыходзячы да краязнаўчыцтва грамадскага, мы можам вылучыць тут два асноўных накірунку. Это дзейнасць грамадскіх арганізацый і дзейнасць краязнаўцаў-аматараў. Адзінай, але вельмі вялікай і вельмі значнай арганізацыі, якую можна лічыць, хаця так і умоўна, краязнаўчай, таму што ў статутных мэтах гэтай арганізацыі прапісана было вывучэнне краязнаўчай рэгіёну, гэта было беларускае добраахвотнае таварыства аховы помнікаў гісторыі і культуры. Галоўным накірункам дзейнасці стала захаванне помнікаў матэрыяльнай і гісторыка-культуры народа, далучэнне шырокіх слаёў насельніцтва да спадчыны, выкарыстанне іх з мэтай камуністычнага выхавання народа. У сучаснай тэрміналогіі гэта называецца мемарыяльнае краязнаўства. На працягу 60-х-80-х гадоў 20-го стагоддзя таварыства ўцягнула сваю дзейнасць каля 2 мільёнаў чалавек. На 1991 год было 2 мільёна і 100 тысяч. Натуральна, што тут хто-то быў, может быть, і фармальна, але кожная капеечка, а я добра памятаю сваё дзяцінства, вот нам у школу прыходзілі, мы распаўсюджвалі і набывалі такія марачкі. Вот, на жаль, не знайшоў яе выяву, каб паставіць у прэзентацыю, але і моя 10 капеечак уклаліся ў гэтую працу. Мірскі замак, Князь-Фіжскі замак, тысячи помнікаў Великай Отчинной войны былі адноўлены или нават створаны менавіта дзякуючы творчасці дзейнасці гэтай арганізацыі. У другой палове 80-х ствараецца, дакладней, у красавіку 87-го года ствараецца беларускае аддзяленне Савецкага фонду і культуры, БФК. А потым у ім утворана была краязнаўчая камісія, якая з мэтах сістэматызацыі вывучэння гістарычнай і культурнай спадчыны прапанавана была праграма, которая называлася краязнаўства. У нацыянальным архіве она ёсць, і калі вот паглядзець прапановы, которые былі распрацаваны гэтай камісіяй, і сучаснае то, што зроблена у нас у аднаўленні нацыянальнай гістарычнай спадчыны і гістарычнай палітыцы, яны на 70% выкананы. Ну, напрыклад, тады просто пытанне стаяло, каб стварыць, напрыклад, там помнік Францыску Скарыны, бо яго не, ну, адзін быў у Полацку, так, а планавалася болей. Ці, напрыклад, з вялікім гонарам могу сказаць, што знайшоў, што, оказывается, вот, мне было так обидно, глядзеў, што вот у Гродні, напрыклад, планавалася стварыць 15 музеяў. Я думал, что Витебск горш только, а потом поглядел, так у нас 16 планавалася стварыць музею. Сярод іх, конечно, были и музеи, и галереи Владимира Ильича Ленина, но были и іншыя. Некаторыя з іх просто і зараз створаны дзякуючы гэтаму. Так, працягваем. Краязнаўчая камісія паўстала у форме пазней беларускае краязнаўчае таварыства, якое было ўтворана у 1989 годзе і патрабуе асобнага разгляду, тому што просто 20 хвілін, то даже 5 хвілін этих не хопіць нам. Зробім толькі маленечкі такі тоже отсыл. Были еще громадские таварыствы на месцах, напрыклад, рэгіянальнае таварыства Талака, Гомлі, Паходня у Гродні, Градзенская краязнаўчая асацыяцыя, Узгор'е ў Віцебску, Машэка ў Магілёве. Ну, напрыклад, у Віцебску, што яна зрабіла? У Віцебску была, напрыклад, прыцягнута ўвага да выратавання некаторых помнікаў і памятных месцаў. Напрыклад, Трынітарскі кляштар, гістарычная забудова Спенскай горкі, падрыхтавана да выдання до рэстаўрацыі касцёл Святой Варвары. Праведзена добрапрацаванне рэчышча Візьбы, Сямёнаўскіх могілак. Было знойдзена, дарэчы, пахаванне маці Яна Райніса, Дарты Плейкшаны. Ці, напрыклад, пахаванне Юдалі Пэна, про которых просто на тыя часы амаль то што і забылі. Ну, асобнае пытанне – гэта праца краязнаўцаў. Калі я абараняў дысертацыю ў далёкім уже 66-м годзе, то вот задано пытанне было, вот я ж такі быў сельскі мясцовы там настаўнік, і патужыўся вот стаць кандыдатам. І мне тады задаў пытанне, а што ваши краязнаўцы ўвогуле зрабілі? І мне так стало обидно, я так ставаў пералічыць, а хто што зрабіў. Вот я вам толькі коротко прыгадаю, напрыклад. Спачатку давайте узначым, а хто такія краязнаўцы? Бо таму што, вот, напрыклад, Геннадзь Кахановскі, ну, легенда краязнаўства, бацька сучаснага, наверное, беларускага краязнаўства, ён сказал так, што прыблізна вот на 88 год ён лічыць, што где-то было каля 170
170 краязнаўцаў у Беларусі вот на той час. Вот я хацеў бы вызначыць такую сваю катэгорыю, бо краязнаўцаў значна больш, іх на тысячы, напэўна. А што робіць краязнаўца краязнаўствам? Это моя такая тэрміналогія, з ёй мог хто-то не пагадзіцца. Па-першае, у краязнаўцы павінны быць комплексны характар ведаў. Вялікі дыяпазон тэм даследавання, шырокае кола. Это энцыклапедычнасць, калі мажліва так сказаць. Другое, гэта рэгулярнасць і пастаяннасць правядзімых даследаванняў. Трэцяе, это значныя вынікі. Это не проста чалавек, які там што-то ведае, а ён абавязкова павінны пакінуць след. Напрыклад, выдаць кнігі, артыкулы, адкрыць музей или рознае, может быть, не ўсё адразу, але ў пэўным сэнсе што-то павінна заставацца. Нават вот педагагічная дзейнасць, чалавек можа нічога і не пакінуць. Быў такі ў нас Олег Васильевич Куржалов, ён пасля сабе амаль нічога не пакінуў, але тое, што ён зрабіў, тое, што ён прыцягнуў да ўвагі, прыцягнуў да стварэння пэўных музеяў или просто вот так вот распачаў такі раздуў угалёк у сэрцы нейкага чалавека, які потым стаў выдатным краязнаўцам. Гэта, канешне, вельмі важная рэч. Ну і, канешне, любоў да краю. Это как Сігурд Тольтович Шмідт сказаў, такой бацька расійскага сучаснага краязнаўства. Ён сказаў, што краеведение – это заўжды краелюбие. Чалавек, які не любіць свой край, ён наўрад ці будзе і краязнаўцам. А тут я б хотел тады еще, пакуль, прабачце, вызначыцца вот с той колькасцю. Вот хотел погодиться или не погодиться с Кахановским. Сколько же у нас краязнаўцаў? Ну вот я сам себе тоже так провел по своей книжце вот краязнаўцы Віцебшчыны на пачатку 20-го стагоддзя полічыў, потым взял книжку краязнаўцы Магілёўшчыны, выдадзена невялічка, она была у адным экземпляры. Или, напрыклад, люди культуры Гарадзеншчыны Пяткевича. У меня атрымалася некалькі тысяч краязнаўцаў, але, конечно, таких, которые самые важные, знаковые, которые с выниками працы, то их, конечно, будет меньше. Ну, приблизно вот 170-200 у нас краязнаўцаў на всю краіну было. Адсюль і варта было б, напэўна, выдаць нам книжку все ж таки по персоналиях варту. По-другое, добра было б нам перавыдаць все ж таки ці подручник по гістарычнаму краязнаўству, ці, может быть, зрабіць такую хрыстаматыю по краязнаўству, бо подручник Загарульскага, ён цудоўны, але ён выдадзены ў 1980 годзе. Рэаліі уже трошку іншыя сталі, уже нават музеі і архівы па-іншаму называюцца. Не музей сацыялістычнай рэвалюцыі, а па-іншаму. Ну і новыя формы працы, новыя формы і магчымасці. У нас уже абавязкова выкарыстоўваць і інтэрнэт, і сродкі навукова-тэхнічнай рэвалюцыі. Зараз бы хотел трошку коротко распавесці про тых людей, якім мы удзячны вот сучасным развіццём. Тое, што тыя, которые пачыналі. Перш за ўсё пачаць з гісторыка, доктара гістарычных навук, археолага, фольклорыста, музеязнаўца, папулярызатара краязнаўчай працы, это Геннадзія Александровича Кахановскага. Энергія, з якой Кахановскі займаўся краязнаўчай дзейнасцю, ставіць яго ў лік найвыдатнейшых даследчыкаў і арганізатараў вывучэння Беларусі. Можна вылучыць некалькі накірункаў у ягонай працы, арганізацыйны, ў першую чаргу, і даследчыцкі. У першую чаргу адзначым арганізатарскія ўменні навукоўца. Шмат пандруючы по Беларусі СССР, ён сустракаўся з мясцовай інтэлігенцыяй, настаўнікамі, наведаваў рэгіянальныя музеі, меў стасункі з калекцыянерамі, вёў перапіску з сотнямі краязнаўцаў-аматараў, захвочыў іх да актыўнай публікацыйнай дзейнасці, арганізацыі музею, правядзення даследаванняў, рабіў кансультацыі, дапамагаў метадычна. Для шэрагу краязнаўцаў-аматараў дзейнасць Кахановскага стала узорам і штуршком і прыкладам. Дзесяткі даследчыкаў лічаць яго сваім духоўным бацькам у краязнаўстве. З пачаткам падлітак і перабудовы ў СССР Кахановскі актыўна распачаў працу па арганізацыі стварэння беларускага краязнаўчага таварыства, першым старшынёй якога ён і стаў у 1989 годзе. На жаль, трэба канстатаваць, што пасля сыходу яго з жыцця ў 1994 годзе актыўная і арганізацыйная дзейнасць самого таварыства сышла на нет, і яна проста была такой намінальнай. Мы ўсе добра ведаем, вучыліся, ну хто вучыўся натуральна ў нагістфака, такую кніжку, як археалогія і гістарычнае краязнаўства Беларусі ў 16-19 стагоддзяў, якая выкарыстоўвалася як падручнік у ВНУ краіны. У 1992 годзе ён браніў доктарскую дысертацыю па краязнаўстве, і гэта была першая такая дысертацыя ў нас у краіне. Ролю краязнаўства у Кахановскага у беларускім краязнаўстве цяжка пераацаніць, і трэба яшчэ даследаваць, і магчыма даже было б выдаць такую невялічкую кніжачку, які выдавались там, знаете, 100 вялікіх беларусаў. Может быть, там прям 100 вялікіх, ну, 100 вялікіх краязнаўцаў, так точно варта было б зрабіць. Да ліку выдатных краязнаўцаў мы, конечно же, в першую чаргу аднесем і Мікалая Мікалаевича Улашчыка, Геннадзія Кісялёва, Адама Мальдыса, Віталія Скалабана, Алексея Пяткевича. Іван Філіпович, краязнаўца, які не меў
такой базавай адукацыі, не меў, напэўна, но ён стаў выдатным краязнаўцам. Ён у Ленінградзе выявіў унікальныя крыніцы па гісторыі Магілёва, якія дагэтуль былі невядомы. Напрыклад, хроніку Магілёва, Сурты і Трубніцкіх. З'яўляўся аўтарам 50 цікавых публікацый па гісторыі Магілёва, у тым ліку вось гэтай кніжачкі «Краязнаўцы Магілёва». Гораду Крыча ў Магілёўскай вобласці пашчэнціла на тое, што менавіта ў ім нарадзіўся і жыў Михаил Фёдорович Мельнікаў. Рэдкі выпадак у гісторыі Беларусі, які, калі намаганнямі аднаго чалавека ў горадзе быў створаны спачатку грамадскі музей, а потым на базе яго і дзяржаўны. А потым, калі яго перавялі зноў у грамадскі, ён на свае грошы выладкоўваў і ўтрымліваў гэты музей. Алексей Михайлович Мартынов, организатор, першы директор музея Александра Васильевича Суворова у Кобрыне. Человек, який сам за свои гроши ездил у Измаил, и там набирал ядра, якія он знаходзіў, тыя, якія былі пры штурме гэтай крэпасці Суворовым, и привозил у музей. Нина Ивановна Дорофеенко на основе своих материалов оборонила кандидатскую диссертацию, яка стала важной книгой «Витебское подполье», у якой были адноўлены и вернуты з небыцця імёны сотнян белорусских подпольщиков. Стваральнікамі багацейшых школьных музеяў, якія сталі важнымі цэнтрамі выхавання гістарычнай свядомасці, нацыянальнай свядомасці, захавання традыцыі, каштоўнасці нацыянальнай культуры з'яўляюцца Алесь Белакос, Вітольд Ермалёнак. Михаил Плавінскі вызначыў месца былой вёскі Пуцявішча, чым дабыў важны аргумент для Геннадия Кісялёва у аўтарстве паэмы «Тарас на Парнасе» на карысць Константина Вераніцына. Михаил Рыўкін, ён менавіта проявил инициативу у городе Витебску об тым, что у 1974 году исполняется 1000 год легендарного заснавання города Витебска. Менавіта ён з'ездзіў у Институт истории и археологии Академии наук СССР. Там, ну, как бы так, сучаснымі словамі, может быть, дамовіўся з акадэмікам Рыбаковым и атрымаў такую даведку, на основе которой было принято рашэнне святкаваць гэтую дату. На жаль, ёсць у нас і на тыя часы і працягваюць існаваць і застаюцца некаторыя праблемы. Сярод іх толькі адзначым самую важную – дылетантства. Асабліва яна зараз такая расквітае, таму што чалавек, які мае грошы і мае вялікія амбіцыі, ён можа выдаць кніжку абсалютна без всякай цэнзуры. Я не заклікаю да цэнзуры, але тое, што чалавек можа выдаваць кніжкі за свой кошт без какой-то навуковой аргументации, гэта робіць вялікі такі удар по гісторыі. По-другое, другой праблемай з'яўляецца тое, што у нас часам адбываецца вот тая вечная праблема адсутнасць пераемнасці. Ёсць выдатны даследчык, ёсць выдатны там стваральнік музея, але з адыходам яго ад жыцця гэты музей можа занепасць. Няма пераемніка, няма і працягу. І калекцыя это можа быць і прададзена, раскрадзена, тое ж самае тычыцца і шэрага іншага. Да. Таким чынам, давайте перайду я уже адразу до вынікаў, таму што прашкольнае краязнаўства – это асобная праца, это асобныя, тут толькі можна вылучыць, што гэта такое спалучэнне і дзяржаўнага, і грамадскага. Ну і тое, што у школьным краязнаўстве можна 3 асноўных накірункі вылучыць. Гэта турыстычнае, гэта музейнае і пошукавае. Таким чынам, вызначальную ролю ў развіцці гістарычнага краязнаўства Беларусі ў вывучаемы перыяд адыграла партыйна-дзяржаўнае кіраўніцтва БССР праз фінансаванне даследаванняў і працы навуковых устаноў, дзяржаўных ведомственных музеяў, вышэйшых навучальных устаноў, архіў і бібліятэк. Спалучалася яно з працай краязнаўцаў аматараў і грамадскіх ініцыятыў, тым ліку і беларускага добраахвотнага таварыства аховы помнікаў, якое працавала разам з іншымі, у тым ліку і з камсамольскай арганізацыяй, з піянерскай. Тут прыгадаем вядомыя экспедыцыі «Наш край», ну трошку пазней, ці, напрыклад, «Моя радзіма СССР». Без гістарычнага краязнаўства у нашым жыцці не было бы і той поўнай і вялікай гістарычнай навукі, якую мы зараз маем. Дзякуй за увагу. Калі ёсць пытанні, то я гатовы адказаць. Дякую, Миколай Васильевич. Ці ў кулуарах. Шановныя сябры, не расходзьцеся, паслухайце, вяртайцеся назад. І слово предоставляется Александру Викторовичу Барановскому, першому намесніку дырэктара па навуковай рабоце Цэнтру даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, кандыдату гістарычных навук. Тэма даклада «Даследаванні рэгіёнаў Беларусі акадэмічнымі вучонымі на сучасным этапе». Будь ласка. Дякую, Великий Владимирович.
100 год таму Інстытут беларускай культуры, а затым Беларуская акадэмія навук узначалілі краязнаўчы рух у рэспубліцы. Менавіта акадэмічныя вучоныя разам з арганізатарамі айчыннай навукі вызначалі формы і накірункі дзейнасці краязнаўчых даследаванняў. Вельмі важна, што сёння праз 100 год мы зноў сабраліся ў галоўнай зале Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, каб абмеркаваць дасягненні, праблемы і перспектывы, таксама накірункі краязнаўчых даследаванняў на сучасным этапе. Вельмі важна, што шмат працы робіцца акадэмічнымі вучонымі, і вось пра гэта я хочу сёння адзначыць у сваім выступленні. У гістарыяграфіі няма адзінага азначэння тэрміна краязнаўства. У сваім даследаваннях мы выкарыстоўваем наступнае. Краязнаўства – форма грамадскай і навуковай дзейнасці, накіравана на ўсебаковае вывучэнне пэўнага рэгіёна, яго гісторыі, культуры, мастацтва, эканамічнага развіцця, насельніцтва і прыроды. Значная праца краязнаўчай накіраванасці праводзіцца акадэмічнымі вучонымі Беларусі. Супрацоўнікамі Цэнтра даследавання беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, у структуры якога знаходзіцца Інстытут мастацтвазнаўства, этнаграфіі, фальклора імя Кандрата Крапівы, Інстытут мовазнаўства імя Якуба Коласа, Інстытут мовазнаўства імя Янкі Купалы, а таксама Інстытутам гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук. Яны зрабілі важкі ўнёсак у вывучэнне і папулярызацыю рэгіянальнай гісторыі і культуры Беларусі. У 2021 годзе Цэнтр даследавання беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі завяршыў працу па стварэнні унікальнай фундаментальнага энцыклапедычнага выдання «Гарады і вёскі Беларусі». У 10 тамах, 20 кнігах. Вы маглі бачыць іх на выставе, якая сёння у нас з вами ёсць. Першы том пабачыў свет роўна 20 год таму, у 2004 годзе. У выданні на падставе архіўных дакументаў, іншых крыніц адлюстраваная гісторыя, культура і сацыяльная эканамічнае развіццё ўсіх населеных пунктаў Беларусі з часоў іх узнікнення і да нашых дзён. Выпуск шматомнай энцыклапедыі ажыццяўляўся пры заказе і пры фінансавай падтрымцы Міністэрства інфармацыі Рэспублікі Беларусь. Выданне «Гарады і вёскі Беларусі» было ўдастоена прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь за духоўнае адраджэнне. Сярод шматлікага аўтарскага калектыву трэба згадаць члена-карэспандэнта Станіслава Марцелева, акадэміка Александра Лакотку, Тамару Габрусь, Аллу Шамрук, а таксама Вольгу Князеву. Аддзел фальклорыстыкі і культуры славянскіх народаў Інстытута мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклора імя Кандрата Крапівы сёння фактычна з'яўляецца рэспубліканскім коардынацыйным цэнтрам збіральніцкай дзейнасці. Вядзецца работа па атрыманні і захаванні прыватных архіваў фальклорных збораў. Калекцыя фальклорных запісаў аддзела налічвае больш за 4000 тэкставых і 70 000 гукавых запісаў фальклора з усіх рэгіёнаў Беларусі і ўключана ў дзяржаўны рэестр навуковых аб'ектаў, што складаюць нацыянальны здабытак. Пераважную частку фонда тэкставых запісаў складаюць песенныя творы, запісы народнай прозы, замовы, народныя вершы, этнаграфічнае апісанне календарных і сямейных абрадаў, народных гульняў і іншыя. І ў сувязі з гэтым я не магу згадаць тых людзей, які зрабілі важны ўнёсак у даследаванні вывучэння нашага фальклора. Гэта дактары філалагічных навук Анатоль Фядосік, Канстантин Кабашнікаў, Арсень Ліс і Тацяна Володзіна. У дзяржаўны рэестр навуковых аб'ектаў, што складаюць нацыянальны здабытак, уключана і калекцыя твораў мастацтва і прадметаў этнаграфіі аддзела старажытна-беларускай культуры Інстытута мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклора. На 31 снежня 2023 года агульная колькасць прадметаў, якія ўваходзілі ў склад калекцыі, складаюць 12 295 адзінак захоўвання з усёй тэрыторыі Беларусі. Значная ўвага супрацоўнікамі аддзела заўсёды надаецца рэстаўрацыі прадмету музейнага значэння, падрыхтоўцы і правядзенне выставачных праектаў. І вось сёння ўжо адзначалася, што заўтра у нас атрымліваецца з 14:00 і да 16:00 запланавана наведванне як музея старажытна-беларускай культуры, так і археалагічнай калекцыі, якая знаходзіцца ў Інстытуце гісторыі. Супрацоўнікамі Цэнтра даследавання беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук і асабліва загадчыкам аддзела старажытна-беларускай культуры беларусам Лазукай унесены значны ўклад у рэалізацыю дзяржаўнай праграмы адраджэння тэхналогій, традыцый вырабу слуцкіх паясоў і развіцця вытворчасці нацыянальнай сувенірнай прадукцыі слуцкія паясы.
На працягу 2003-2010 гадоў была апублікавана серыя нарматыўных даведнікаў, назвы населеных пунктаў Рэспублікі Беларусь у 6 кнігах. Даведнікі былі падрыхтаваны Рэспубліканскай тапанічнай камісіяй пры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, а таксама дзяржаўным камітэтам па маёмасці Рэспублікі Беларусь. Дадзеная серыя не пабачыла бы свет без удзелу супрацоўнікаў Інстытута мовазнаўства імя Якуба Коласа, якім, дарэчы, і належыць ініцыятыва стварэння гэтых фундаментальнага выдання. Сярод гэтых людзей мовазнаўцаў выбітных я б хацеў бы азначыць Валентину Лемцюгову і яе вучня Ігора Капылова. Кожная кніга даведніка прысвечана адной з 6 абласцей краіны і ўключае наяўныя назвы населеных пунктаў Беларусі у межах існуючага на той момант адміністрацыйна-тэрытарыяльнага падзелу Рэспублікі Беларусь. Гэта вобласць, раён, пасялковы і сельскія саветы. Назвы населеных пунктаў у даведніку падаюцца беларускай кірыліцай, лацініцай, а таксама рускай графікай. Напісанне назваў прыводзіцца ў адпаведнасці з арфаграфічнымі нормамі сучаснай беларускай і рускай літаратурных моў. Супрацоўнікі аддзела гісторыі і мовы Інстытута мовазнаўства ўпершыню уведзены ў мовазнаўчы ўжытак пісьмовыя крыніцы, уставы Навалокі 1557 года, рэвізія Кобрынскай эканоміі 1563 года, рэвізія Полацкай эканоміі 1552 года, кніга перапісаў нумар 3 1542 года і іншыя. Пры непасрэдным удзеле гісторыкаў мовы Наталі Пляшчук і Эльвіры Ярмоленка ажыццёўлена падрыхтоўка да выдання факсімілі помніку беларускай пісьменнасці. Гэта жыцці Ефрасіні Полацкай, спіс 16 стагоддзя, буквар Спірідона Соболя 1631 года, Баркалабаўскі летапіс пачатку 17 стагоддзя і іншыя выданні. Вучоныя дыялектолагі Інстытута мовазнаўства былі падрыхтаваны фундаментальнае навуковае даследаванне, лексічны атлас беларускіх народных гаворак у 5 тамах. Гэта праца з'яўляецца працягам лінгвагеаграфічнага выдання «Дыялектычны атлас беларускай мовы». Кожны том лексічнага атласа складаецца з 2 частак. Першая частка – гэта карта, другая – каментары да іх. У выданні прадстаўлены карты па словаўтварэнні, семантыцы і аксаталогіі. Асноўны ж масіў складаюць карты, на якіх адлюстраваны абазначаныя сродкі розных лексіка-тэматычных груп гаворак беларускай мовы. Сярод аўтарскага калектыва трэба згадаць члена карэспандэнта Юзефа Мацкевіч, кандыдатаў навук Александра Крывіцкага і Івана Яшкіна. Вельмі важна, што ў сферы навуковых інтарэсаў акадэмічных дыялектолагаў уваходзіць падрыхтоўка і выданне дыялектных слоўнікаў асобных рэгіёнаў Беларусі. Так, у 2015 годзе быў выдадзены дыялектны слоўнік мова сененшчыны ў 2 тамах. Гэты слоўнік уключае рэгіянальную лексіку, сабраную на тэрыторыі Сененскага раёна Віцебскай вобласці ў 1980-е гады. Гаворка сенецу характарызуецца шэраг адметных моўных асаблівасцей, якія вывучаюць тэрыторыю Сененшчыны ў складзе гаворак паўночна-ўсходняга дыялекта беларускай мовы. Трэба адзначыць, што вялікая ўвага кіраўніцтвам Інстытута мовазнаўства імя Якуба Коласа надаецца арганізацыі і правядзенню рэгіянальных навукова-практычных канферэнцый пад брэндавай назвай «Рэгіён на гісторыка-культурнай карце Беларусі». У іх прымаюць удзел гісторыкі, мовазнаўцы, мастацтвазнаўцы, літаратуразнаўцы, фалькларысты, краязнаўцы і школьнікі. Матэрыялы, што прайшлі апрабацыю на канферэнцыю, друкуюцца ў зборніках навуковых артыкулаў. У 1990-2010 гады даследаваннем берасцейшчыны займалася Заходнепалескае навукова-краязнаўчае таварыства «Загараддзе». Яго заснавальнікам, старшынёй і актыўным членам быў супрацоўнік Інстытута мовазнаўства, кандыдат навук Фёдор Клімчук. Члены таварыства з'яўляліся вучоныя, настаўнікі, краязнаўцы і зацікаўленыя даследчыкі. Заходнепалескае навукова-краязнаўчае таварыства арганізавала лінгвістычныя, этнаграфічныя экспедыцыі, ладзіла міжнародныя навуковыя семінары і канферэнцыі. Фёдор Клімчук выдаў пераклад новага запавета на заходнепалескую гаворку. Археолагамі Інстытута гісторыі НАН Беларусі на працягу разглядаемага перыяду бесперапынна вяліся даследаванні археалагічных аб'ектаў. З 2002 года таксама ажыццяўляецца нагляд за выкананнем ахоўных мер пры правядзенні земляных і будаўнічых работ і іншых прац па ўсёй краіне. У Беларусі склалася практыка, паводле якой археолагі закрапляюцца за пэўным рэгіёнам і займаюцца яго вывучэннем. Археалагічныя даследаванні самі па сабе з'яўляюцца і краязнаўчымі даследаваннямі, паколькі праводзяцца
праводзіцца ў пэўным рэгіёне. Удзельнікамі валанцёрамі гэтых даследаванняў заўсёды з'яўляюцца мясцовыя краязнаўцы і аматары гісторыі роднага краю. Цэлы шэраг рэгіянальных даследаванняў акадэмічных археолагаў увайшлі ў топ-10 даследаванняў Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. У сувязі з гэтым не магу не згадаць імёны выбітных айчынных археолагаў. Гэта Пётр Лысенко, Георгій Штыкаў, Алена Калечец, Вольга Ляўко, Вадзім Лакіза, Андрей Вайцыховіч, Максім Чарняўскі і іншыя. Вучоныя Інстытута гісторыі НАН Беларусі за апошнія 30 год напісалі шмат прац па рэгіянальнай гісторыі Беларусі. Так, Пётр Лысенко вывучаў гісторыю Турава і Пінска, Георгій Штыхаў Лагойска і Лукамля, Андрей Мяцельскі Крычава і Мсціслаўля, Вольга Ляўко вывучала Віцебск. Пабачылі свет і калектыўныя манаграфіі, у якіх адлюстравана гісторыя Полацка, Новагрудка, Друцка і Оршы. У апошнія дзесяцігоддзя асаблівая ўвага ў Інстытуце гісторыі надаецца арганізацыі правядзенню рэгіянальных канферэнцый у партнёрстве з мясцовымі органамі ўлады і краязнаўчымі музеямі. Так, гісторыка-краязнаўчыя форумы прайшлі ў Браславе, Оршы, Шуміліне, Расонах 2 разы, Глубокім, Лепелі, Сянне, Талачыне, Дятлаве 2 разы, Лідзе 2 разы, Ашмянах 6 раз, Слонімі, Карэлічах 4 разы, Крэве 3 разы, Октябрьск, Мсціслаўлі 2 разы, Шклове, Свіслычы, Стопцах, Калінкавічах, Бярозе, Любані, Бішанковічах і ў іншых месцах. Сярод ініцыятараў і арганізатараў рэгіянальных канферэнцый неабходна загадаць акадэміка Александра Каваленю, дактароў навук Валянціна Голубева і Андрея Мяцельскага, кандыдатаў навук Александра Доўнара, Анастасію Скіп'ян, Марата Клімова і Олега Дзярновіча. Канферэнцыі з'яўляюцца годнымі пляцоўкамі, на якіх навукоўцы, прадстаўнікі органаў дзяржаўнай улады і краязнаўцы абмяркоўваюць актуальныя пытанні гісторыі асобных рэгіёнаў і раёнаў. Дадзеныя гісторыка-краязнаўчыя форумы садзейнічаюць папулярызацыі малавядомых сторонак нашай краіны, недастаткова даследаваных мясцін рэгіёна, а таксама актывізуюць даследчыкаў, акадэмічных вучоных на новыя пошукі і адкрыцці. Вельмі важна, што па выніках канферэнцыі друкуюцца зборнікі артыкулаў і матэрыялаў форума пад брэндавай назвай «Беларусь праз прызму рэгіянальнай гісторыі». У 2015 і 2023 годзе акадэмічныя вучоныя, супрацоўнікі Інстытута гісторыі былі адзначаны прэміяй Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. На ніве рэгіянальных даследаванняў працуюць не толькі гуманітарныя навуковыя установы, але і прыродазнаўчыя. У сувязі з гэтым неабходна адзначыць дзейнасць Інстытута прыродакарыстання Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. За апошнія гады пабачылі свет працы па рэгіянальнай гідралогіі, лакальных геалагічных працэсах, валунах, адметных прыродных аб'ектах помнікаў язычніцкага і хрысціянскага культа. Сярод навукоўцаў у галіне прыродакарыстання трэба згадаць імёнаў акадэміка Александра Карабанова, члена-карэспандэнта Анатолія Кудзельскага, кандыдата навук Евгения Кухарыка. Такім чынам, рэгіянальныя даследаванні акадэмічных вучоных сёння адыгрываюць значную ролю ў захаванні і рэпрэзентацыі гістарычных даследаванняў і гістарычнай памяці. Яны дазваляюць паказаць гісторыю асобных населеных пунктаў і рэгіёнаў у локальным і агульнагістарычным кантэксце. Правядзенне шматлікіх рэгіянальных канферэнцый з аднаго боку стымулюе нас, акадэмічных вучоных, займацца даследаваннем пэўных тэрыторый і рэгіёнаў краіны. А з іншага боку з'яўляюцца годнымі пляцоўкамі, на якіх навукоўцы, прадстаўнікі органаў дзяржаўнай улады і краязнаўцы абмяркоўваюць актуальныя пытанні гісторыі і культуры асобных рэгіёнаў. На гэтым мне ўсё. Дзякуй за ўвагу. Дякую. Александр Ильич, дякую за поўны аналіз дзейнасці акадэмічных краязнаўцаў. Працягваю работу далей. Я прашу не разыходзіцца, паслухаць. Слово прадстаўляецца кандыдату гістарычных навук, доценту, директору Института истории Вадиму Леонидовичу Лакіза. Калі раз. Дякую, Александр Александрович. Я сёння казаў пра гуманітарную бяспеку у цэлым, і апошні слайд, іх тут 50. У 20 хвілін пастараюся ўкласці, але паказаць і археалагічныя даследаванні, і значэнне, асноўныя адкрыцці, якія зроблены. Яны сёння даступны ў сродках масавай інфармацыі. Кожны з вас можа набраць, напрыклад, Агова ці Крывенскі тарфянік і сказаць, тое я кажу ці не. Так Чарняўскі Максім, якога тут узгадвалі, ці Шадыра Вадзім Іосіфович, які прысутнічаў у зале,
даследаваў ці не даследаваў. Это таксама перавага 21 стагоддзя. А 21 стагоддзя для археалогіі яно мела просто велізарнае значэнне. Нават у сувязі з тым, я пра гэта яшчэ буду казаць, што ў 2002 годзе это заслуга і Акадэміі навук Інстытута гісторыі. Мы упершыню прынялі такую пастанову аб захаванні археалагічнай спадчыны ў зонах новабудоўляў, і мы пачалі мець магчымасць даследаваць археалагічныя помнікі не толькі ў гарадах, дзе ёсць гістарычны культурны пласт, але і па-за межамі. Это зоны новабудоўляў, газаправоды, нафтаправоды, дарогі. І это велізарнае значэнне беларускай археалогіі, беларускіх вучоных па захаванню менавіта археалагічнай спадчыны. Это археалагічныя артефакты. Археалагічныя артефакты розных гістарычных перыядаў, якія, в прынцыпе, як дакументальная наша спадчына, тое, што ёсць у архівах, кладзецца ў аснову артыкулаў і разумення тых гістарычных працэсаў, якія адбываліся ў розныя гістарычныя перыяды. Ад крамянёвых артефактаў, касцяных артефактаў, многія з іх на слайдах унікальныя. Думаю, што мае калегі і ведаюць, і трымалі ў руках, бачылі, але для тых, хто ўпершыню ў Акадэміі навук прыехалі, напрыклад, жалейка ўзростам 5000 гадоў таму назад, такая дудачка, якая паказвае тое, што нашы старажытныя продкі любілі мастацтва, культуру, магчыма, танцавалі. Складана без пісьмовых крыніц нешта зрабіць рэканструкцыю, але тыя прадметы дазваляюць казаць пра тое, што яны сябе ўпрыгожвалі, і касцяныя упрыгожванні з крывінскага тарфяніка, ці, напрыклад, жалейка, не жалейка, а змейка, як выкарыстоўвалася як амулет. Вось значэнне тых артефактаў, якія здабываюць археолагі падчас археалагічных даследаванняў. Это іх практычнае такое значэнне для тое, што сёння захоўваецца ў музеях. Но мы на аснове гэтага робім гістарычныя высновы, пішам артыкулы, навуковыя публікацыі, кажам пра гістарычны перыяд у гісторыі Беларусі. Перыяд, і ўсе тыя артефакты кладуцца і ў разуменне гісторыі беларускай дзяржаўнасці, таму што сёння, калі мы вядзём работу над гісторыяй Беларусі шматтомнікам, многія артефакты, якія мы здабываем у тым ліку ў гарадах, яны дапаўняюць пісьмовыя крыніцы. У гэтым практычнае значэнне археалогіі. Археалагічныя даследаванні фундаментальныя акрэсліць проста сёння немагчыма. Штогод Нацыянальная акадэмія навук Беларусі выдае каля 200 дазволаў на права правядзення археалагічных даследаванняў, дзесяткі экспедыцый ва ўсіх абласцях краіны, ў многіх раёнах. Асноўныя нашы памагатыя школьнікі, археалагічныя лагера, юны археолог, напрыклад, на маёй радзіме Дятлава з гімназіі нумар 1 на помніку Пархуты, Пашчар'я, разам з нашымі падводнымі, групай падводнай археалогіі, Ашмянскі раён, Лепельскі, Бешынко і многія іншыя. Далей студэнты. Студэнты асноўныя таксама памагатыя археолагам і валанцёры. Ну і, конечно, самі археолагі, якія з раніцы да ночы, калі яны ў камандзіроўках, займаюцца пошукам археалагічных артефактаў, пошукам у навуковым сэнсе. Вот тое, што я казаў, Гродзенская гідраэлектрастанцыя, это такія аб'екты, якія даследаваліся ў 21 стагоддзі шырокімі плошчамі і мелі проста велізарнае значэнне для вывучэння асобнага рэгіёна. 30 кіламетраў затоплены Нёман. Мы прыехалі ў 2003 годзе, пачалі там даследаванні, знайшлі дзесяткі помнікаў археалогіі, больш 30, тым чырвонымі кружочкамі пазначана. Кожны помнік археалогіі быў даследаваны раскопкамі. Упершыню ў гісторыі, тое, што не ў гарадах, яшчэ раз падкрэслю, даследавалася. Старажытныя помнікі, унікальнае разуменне таго, як фарміраваўся, напрыклад, культурны слой, як адбываўся працэс засялення тэрыторыі ў розныя гістарычныя перыяды.
матэрыялы захоўваюцца сёння ў розных музеях Гродзеншчыны, ад Гродзенскага гісторыка-археалагічнага музея да Гродзенскага універсітэта гістарычнага факультэта. Атамная электрастанцыя. Это яшчэ адзін аб'ект. Я не магу расказаць пра ўсе, а там, дзе я сам прымаў удзел, даследаваў, ёсць у мяне артыкулы, публікацыі, і гэта правільна. Я магу казаць тое, што было менавіта з удзелам мяне як археолага. Атамная электрастанцыя. Мы ўпершыню, все ведаеце, што это такое. Але вельмі важна, што разам з будаўнікамі там былі археолагі. Мы даследавалі пляцоўку атамнай электрастанцыі, зону будаўніцтва мікрараёнаў, аўтадарога, чыгунка, вадаводы. Напрыклад, па атамнай электрастанцыі ў Астравецкім раёне ёсць стратаграфічны разрэз ад Астраўца да Віліі некалькі дзесяткаў кіламетраў. То есть уся эта тэрыторыя з дзесяткамі помнікаў археалогіі і з унікальнымі артэфактамі, якія раскрываюць асаблівасці жыцця людзей на працягу тысячы гадоў у сучасным Астравецкім раёне. Яшчэ адзін аб'ект, які даследаваўся ў 21 стагоддзі, это другая кольцевая аўтамабільная дарога вакол Мінска. Бачыце, тут і Александр Александрович Каваленя, Гусакоў. Ну і мы, археолагі, паказваем вынікі даследаванняў. Унікальнейшае славянскае паселішча Васілеўшчына па дарозе на Брэст, за дзедавай карчмой пачынаецца ты помнік. Это тое, што ўваходзіла в акругу сучаснага горада на рацэ Менсы. Унікальнейшыя артэфакты, клады артэфактаў. І самае цікавае, калі часам расказваем, сустракаемся са студэнтамі ці школьнікамі, я прывожу прыклад Пісецкага, каханак Вялікай Медведзіцы. Вот тое, як ён апісваў месца, дзе прывід палохаў тых кантрабандыстаў, мы знайшлі месца, у якім загінуў салдат, абараняючыся з кулямі. То есть вот сувязь непасрэдная з некімі літаратурнымі творамі. Яшчэ адзін аб'ект 21 стагоддзя, калі мы некалькі гадоў даследавалі інстытутам гісторыі, унікальныя артэфакты і, самае галоўнае, навуковыя матэрыялы, унікальнейшыя атрыманыя па даследаванню гарадзішча жалезнага веку. Яно даследавана цалкам на ўсёй плошчы, дзесяткі тысяч квадратных метраў. Тое, што засталося ад аб'ектам. Не маглі мы яго захаваць на гэтым месцы, але з навуковага пункту гледжання мы атрымалі унікальнейшую навуковую інфармацыю. Даследаванні у зоне будаўніцтва чыгункі, тое, што засталося пасля... Мы раскапалі месца існавання старажытнага кургана з пахаваннямі, з матэрыяламі. Ён быў разбураны у 20 стагоддзі, і падчас будаўніцтва чыгункі знайшлі мы курган, які апісаны ў літаратуры Любэнскага раёна. Вот это ўсе аб'екты, это наша гісторыка-культурная, архітэктурная спадчына. У 21 стагоддзі кожны з гэтых аб'ектаў суправаджаўся археалагічнымі даследаваннямі. Многія матэрыялы сёння можна пабачыць у экспазіцыях, у выставачных залах, якія ёсць у музеях. Ліда, Крэва, Нясвіж, Ружанскі палац, Мір, Жылічы. І вельмі важна для нас, што на ўсім этапе аднаўлення Навагрудскага замка таксама прысутнічаюць археолагі. Усе тыя паніжэнні, асаблівасці без археалагічных даследаванняў, без рэкамендацый археолагаў Інстытута гісторыі, акадэмічнай супольнасці, навуковых рэкамендацый не адбываецца. Яшчэ некалькі прыкладаў сучасных. Стары замак у Гродна, Жылічскі дварцовы комплекс. Там таксама праводзіліся археалагічныя даследаванні, якія дапамагаюць, дазваляюць рэстаўратарам унесці некую сваю ізюмінку, ці зразумець тое, як трэба рабіць. Ну, а пра Аўгустоўскі канал 2005-2006 год больш 40 помнікаў археалогіі выявілі, і многія з іх даследавалі. Сёння таксама цікавае, прыгожае месца, хто не быў, запрашаю туды паехаць, як уражэнец Гродзеншчыны. Археалагічныя даследаванні важнейшыя на сённяшні момант,
даследований Агова, Ивановский район, першабытная стоянка, самая старожитная. Вот у этом пласте таким темным, які датуецца пасярэдзіне, вы бачыце, і ў якім ёсць артефакты, такі чопер, ён датуецца ўзростам не менш 400 000 гадоў. Таму я, як дырэктар інстытута, як археолог, дазваляю сабе рабіць папярэднія высновы аб тым, што першыя людзі з'яўляюцца 400 000 гадоў таму назад, таму што менавіта гэты слой так датуецца, у якім ёсць артефакты. Часам нас крытыкуюць там ці не пагаджаюцца, но для гэтага ёсць і навуковыя даследаванні. Калі мы праз некаторы час нас скажуць, знойдуць іншыя даты, зробяць іншыя даты. Калі ласка, калі нас аправерг, на сённяшні дзень, менавіта з нашымі расійскімі калегамі, дзе праведзена это датаванне, мы маем падставу казаць пра гэты ўзрост. Яшчэ адзін аб'ект у Гродзенскай вобласці. Узрост вот этого крамянёвого артефакта больше 100 000 гадоў тому назад. Дзякуючы даследаванням 21-го стагоддзя, там пару гадоў тому назад мы праводзілі работы археалагічныя, мы кажам, што першыя людзі на тэрыторыі Гродзеншчыны з'яўляюцца больш чым 100 000 гадоў тому назад. Да гэтага ўзрост будзе 14-12 000 гадоў тому назад. Этот слайд, я думаю, что вы бачили, он где-то опубликован, это адносіны кіраўніка краіны да гістарычнай навукі. Мы пазнаёмілі з артефактамі, і археалагічная выстава, і выстава літаратуры гуманітарыяў побывала ва ўсіх абласных цэнтрах падчас выставкі такой «Беларусь інтэлектуальная». Яшчэ адзін момант і даследаванне важнейшае на сённяшні момант у археалагічнай навуцы – это даследаванне археалагічнага комплекса на рацэ Менка, што дазволіла нам казаць пра існаванне старажытнага горада на рацэ Менка, у якую упадае Дунай. Это вёска-гарадзішча Мінскага района, 25 километров, 24 километра от Академии наук, кто не был, а многие были. Толькі ў гэтым годзе было задзейнічана ў даследаваннях пад кіраўніцтвам Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук звыш каля 500 студэнтаў. 17 вузаў плюс валанцёры, прыязджалі студэнты нават з Расійскай Федэрацыі для ўдзелу ў археалагічных даследаваннях. Вот это археалагічныя артефакты на слайдзе, которые мы показывали прэм'ер-міністру Республікі Беларусь Роману Александровичу Головченко, яны якраз і даказваюць, што ў гэтым месцы старажытны горад быў ужо ў канцы 10 стагоддзя. І мы кажам пра перанос з'яўлення новага горада на Свіслачы в нашай сталіцы. Мы не спрачаем, мы не сутыкаем эти два города, мы просто показываем больш глубокія старажытныя карані нашай гісторыі Беларусі. Даследаванні, якія адбываліся, і археалагічныя помнікі, яны прыцягваюць грамадства. А грамадства – это праз грамадскія агульныя работы, у тым ліку праз суботнікі. І вось значэнне Менкі, комплекса, на якіх пабывалі сотні і сотні турыстаў, тысячы турыстаў, у правядзенні такога суботніка ў красавіку 23-24 годах. І паглядзіце, нават владыка Веніамін, які прыязджаў асвячаць новы храм у вёсцы Гарадзішча, таксама пабываў на раскопках. Вот это студенты, которые своими руками здобыли артефакты, якія дапамагаюць нам рэканструяваць старажытную дапісьмовую гісторыю Беларусі. А это драўляныя пабудовы узростам больш 1000 гадоў, унікальнейшы комплекс, які паказвае асаблівасці домабудаўніцтва старажытнага. Сёння драўляныя канструкцыі, якія мы раскапалі, усе знаходзяцца на кансервацыі у адной з фірм Гомельскай вобласці. Это вельмі кропотливая, дорогая работа, и новая методика, якую мы зараз апробуем, спадзяюся, прынясе карысць у цэлым навуцы археалагічнай, навука, якая накіравана на захаванне драўляных канструкцый, таких як тут на слайдзе ёсць. Некаторыя унікальныя. Паглядзіце, якім, Кірыл, назад слайд, калі ласка, якія былі сцены упрыгожаны зааморфнымі фігурамі. Унутры драўляных пабудоў урошчаная сківіца кабана.
Это таксама пэўныя высновы адносна храналогіі помніка. Памятаеце, калі было, напрыклад, пачыналася хрысціянства, у тым ліку на беларускіх землях, і вот гэтыя пэўныя такія язычнічаскія традыцыі, яны даюць нам таксама аснову для пэўных навуковых высноў. Артефакты розных перыядаў. І яшчэ вот адзін момант зменкі – это выяўленне пахаванняў на пляцоўцы гарадзішча. Наступным годзе мы пашырым даследаванні, і калі на этой пляцоўцы будзе выяўлены рэшткі храма старажытнага, Кірыл, калі ласка, калі будзе выяўлены храм, это дасць нам падставы для дадатковай упэўненасці у тым, што мы не памыляемся, што это старажытны горад. Наша задача вот это прыгожае месца гісторыка-культурнага каштоўнасці, каб это быў новы музей пад адкрытым небам. І канцэпцыя этого музея распрацавана, ідэі ёсць. У сакавіку наступнага года у Саўмін уносім прапановы па музеіфікацыі. Каб это быў такі ж комплекс, падобны, як у Бересце, я думаю, многія з вас былі, каб былі адноўленыя драўляныя канструкцыі, пабудовы па старажытных тэхналогіях, якія мы дакладна ў навуковым плане знаем, як, напрыклад, у Копысе. Это адзін з аб'ектаў, першабытная стаянка, дзе зараз існуе у Калінкавічскім раёне музей, ці, напрыклад, Мсціслаўскае гарадзішча, як такі турыстычны прыцягальны аб'ект. І некалькі слоў пра археалагічны музей пад адкрытым небам у Белавежскай пушчы. Это таксама дасягненні акадэмічнай навукі, інстытута гісторыі, як на машыне часу можна падарожнічаць па розных гістарычных перыядах. Там у свой час былі стаянкі, якія мы выявілі, даследавалі, зубры прыходзілі на раскопкі да нашых калег, да студэнтаў, і ў нас з'явілася ідэя зрабіць там музей. Гэты музей быў адкрыты 1 чэрвеня 2019 года, гарадзішча Жалезнага века. У 2019 годзе пачалі даследаванні пад будаўніцтва славянскай вёскі. Кожны аб'ект, які пабудаваны вот у гэтым месцы, тэрыторыя, культурны слой даследаваны, выяўлены артефакты, і на падставе гэтых артефактаў арыгінальных, которые захоўваюцца ў музейных калекцыях і экспануюцца ў музеях, яшчэ зроблены муляжы, даступныя для таго, каб падтрымаць у руках і паглядзець, якімі тымі прадметамі карысталіся нашы продкі. Пабываць на стаянцы першабытнага часу, розныя дамы пакрытыя скурай, тростником, корой. Это материалы бронзового века, культура шнуровой керамики, индоевропейское насельніцтва, наши далекие продки. Вот так вот адбываліся і даследаванні, і працэс будаўніцтва, артефакты, якія выяўляліся падчас археалагічных даследаванняў, працэс будаўніцтва. Но самое важное з гэтага это тое, што сёння это турыстычны аб'ект на падставе нашых навуковых даследаванняў прыцягвае турыстаў. Там адбываюцца турыстычныя фестывалі, там прыязджае моладзь, там захоўваецца наша культура, традыцыі, і дзеці вучацца у тым ліку археалагічным даследаванням. Археалогія ў Інстытуце гісторыі Акадэміі навук Беларусі развіваецца, нас не так шмат, але з першага у нас створана лабараторыя па кансервацыі археалагічных артефактаў. І вельмі важна, што гісторыка-культурная спадчына паказвае глыбіну нашых каранёў, асаблівасці нашай духоўнай, матэрыяльнай культуры. Але, канешне, шаноўныя сябры, мы маем велізарныя выклікі, якія ў 21 стагоддзі існуюць. Адзін з самых галоўных – это чорныя капальнікі. Это тое, што ў 21 стагоддзі мы карыстаемся металадэтэктарамі, квадракоптарамі, геасканарамі, але гэтымі металадэтэктарамі карыстаюцца і тыя, хто разбурае спадчыну. Мы для музеяў, мы для грамадства, людзі для сябе. Калі ласка, заехаў купіць каву на адным з у Мінску. І вот усе сцены увешаны артефактами з помнікаў археалогіі. Не сістэматызаваны, не запісаны, на падставе іх не зробіш артыкул. Но
люди ганарацца, што на гарадзішчы, вот там вот на фотаздымку, здабыты вот эти артефакты, которые павінны быць даступны кожнаму з вас. А это уласнасць дзяржавы, уласнасць кожнага з нас. Здабыча чорных капальнікаў, калі ласка, выкладваюць на сайтах. Сёння ідзе такая работа по формированию плана по супрацьдзеянню чорных капальнікаў. Но это проблема не только нашей краіны, проблема Российской Федерации, суседних краін, усего свету. И я думаю, что многие из вас, калі адсочваюць в сродках массовой информации навіны, часам там затрымали монеты, там продавали, там перапрадавали. Но это только мизер. І вось, карыстаючыся тым, што ў нас сёння прысутнічаюць краязнаўцы з усіх рэгіёнаў Беларусі, многіх раёнаў, дырэктары музеяў краязнаўчых, наша агульная задача рабіць так, каб гэтага не было. Як з гэтага выйсці, это проста складанейшая задача, але максімальна шырока папулярызаваць, што гэта нельга, што нельга званіць у інстытут гісторыі і казаць, у майго мужа дзень нараджэння, магу я купіць металодэтэктар і раскажыце, як яго легалізаваць. Ну, як вы думаеце, што я магу адказаць, як культурны чалавек, жанчыне, которая хоча мужу купіць металодэтэктар? Паглядзіце, а муж потым за тым металодэтэктарам будзе разбураць курганныя пахаванні, дзе пахаваны нашы продкі, даставаць артефакты, прадаваць іх, а косткі, чарапы, з зубамі, што мы бачым археолагі ўвесь час, пакідаць. Вот прыклады прадметаў, которые выяўляюцца чорнымі капальнікамі, прадаюцца на сайце, сходкі чорных капальнікаў. Сёння, конечно, это бізнес. І часам навуковыя даследаванні мы не можам по некоторых моментах конкурировать. Вот наш коллега Юрчак будзе ще робіць доклад, ён ведае, наколькі это серьезная проблема. Дякую вам за то, что вы так само уключены в эту проблему. Рабаўні Глыбоцкі район, рабаўнічыя ямы, а многие это помнікі археологии уключены в державный список историко-культурной каштоўнасці. Вот так само тое, что застаецца после працы чорных капальнікаў. Лес, помнікі, знішчаныя курганы з пахаваннямі, яшчэ раз падкрэслю, наших далёкіх продкаў. І тое, што прадаецца, кожны прадмет мае кошт. Вот Российская Федерация, паглядзіце пры камні, што застаецца ад помніка археалогіі пасля працы чорных капальнікаў. А это, шановныя калегі, все укладывается в наши национальные интересы. То, что я сказал про археологию, только про археологию, оно закранае все сферы нашего жыцця, нашей жыццядзейнасці, асобы, грамадства, дзяржавы. І я сёння казаў, хто шукае, той знойдзе. Вот хочу привести прыклад Петра Фёдоровича Лысенко, які увесь час і даследаваў, змагаўся і з чорнымі капальнікамі, дабіваўся таго, каб яго ідэі, нашы ідэі, вот вучоных, краязнаўцаў, тых, хто любіць сваю краіну, былі на першым месцы. І Тураўскі крыж, які ён іконкі знайшоў у 60-е гады на разбураным храме пасля землятрусу, як сцвярджаецца ў Тураве, ператварыліся ў адноўлены Тураўскі крыж, які сёння можа побачыць і ў Тураўскім храме, і ў Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Дзякую за увагу і прашу прабачэння, што пару хвілін забраў вашага часу. Дякую, Вадим Леонидович. Шановные коллеги, покуль Вадим Леонидович ідзе на свое рабочее место, я хочу сказать, что борьба с черными копальниками – это справа не только ученых Академии наук, Института истории, Центра даследования культуры, мовы и литературы. Это справа кожного сумленного человека нашей краины. Заховать для нащадков нашу духовно-культурную спадщину. Ніхто гэта не зробіць ні за мяжы, ні з усходу, ні з захаду. Гэта, яшчэ раз падкрэслю, гэта справа нас усіх, асабліва усіх, хто прысутнічае ў гэтай зале. Вучыць падрастаючае пакаленне менавіта захаванню таго, што назапасіла гісторыя з гады існавання беларускага народа.
Працягвайце, калі ласка, Вадим Леонидович, далей. Дякую вялікі, Вадим Леонидович, дякую вялікі, Александр Александрович, за ваше слово. Зараз дазвольце прадставіць слова дырэктару Інстытута мовазнаўства імя Якуба Коласа, Цэнтра даследавання беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, кандыдату філагічных навук, дацэнту Капылову Ігорю Леоновичу. Тэма доклада «Месца и роля аномастыкі ў краязнаўчай рабоце». Добрый день, паважаныя удзельнікі канференцыі. У пачатку свайго выступлення хочу прывітаць вас усіх ад імя Інстытута мовазнаўства імя Якуба Коласа, таму што менавіта з мовазнаўчых камісій, з мовазнаўчых кафедраў пачынаўся інбілкульт, і дзейнасць Інстытута мовазнаўства на працягу ўсёй 95-гадовай гісторыі цесна звязана краязнаўчым рухам і працягваецца на сённяшні дзень. Ну, а я в своем выступлении хочу отзначить, что историко-культурная спадщина Беларуси включает в себе не только комплекс мемориальных, архитектурных, археологических объектов, традиций народных промыслов, господарчей деятельности, фольклору и обрадовой национальной культуры, але и уникальную систему уласных именов, которые являют выключную каштовность для истории и культуры белорусского народа. А тому повинны займать належное место у краязнаўчай работе. Топонимичный ландшафт кожной района адметны. У залежнасці ад умовы спосабу жыцця для кожнай мясцовасці характэрны свой індывідуальны падыход для называння геаграфічных аб'ектаў. Кожны гістарычны перыяд вызначаўся ў тапаніміі рэгіёнаў сваімі спецыфічнымі рэаліямі. І фактычна мы можам, дзякуючы сістэме ўласных імёнаў, даведацца пра тыя асаблівасці прыроднай геаграфічнай мясцовасці, якія ўжо на сёння зніклі, але існавалі ў мінулым. Напрыклад, назвы узвышаных месцаў. Тут адзначаецца вялікая колькасць унікальных тэрмінаў. Леў, крышку хутчэй, не паспяваеце. Унікальных тэрмінаў, якія ўжо страчаныя ў сучаснай літаратурнай мове. Напрыклад, бубен, высокае, беднае, травастое месца. Верація, узвышша сярод балота. Глядзенне, высокае месца, гара, шаламеі, ад шалом, шаламея, узвышэнне, бугор. Назвы нізкіх месцаў, здуха, дрыгва. Качай балота, якая прыгожая назва, багністае балота з раслінным плавам на паверхні, кажух, зыбкае месца, пагоня, нізкі заліўны луг, каліта, балота са стаячай прагнілай вадой і многія іншыя. Назвы водных аб'ектаў і іх частак, типу струга, сутока, Дунай, рэгіянальная назва часовага вадаёма, свержань, рэгіянальная назва цвёрдага месца каля вадаёма, карма, затока, завадь у форме рукава і многія іншыя. Можам даведацца і пра характар расліннасці, характэрны для той або іншай мясцовасці. Плянты, штучныя насаджэнні з дрэў, вольсь або алёс, забалочаны луг з рэдкімі вольхамі і многія іншыя. Старажытнымі з'яўляюцца і назвы, звязаны па уласных геаграфічных назвах можам таксама вывучаць сацыяльна-эканамічную гісторыю. Фактычна ўсе перыяды. Старажытнымі з'яўляюцца назвы, звязаныя з земляробчай дзейнасцю людзей, многія з якіх у сваіх асновах Леў, не адставайце. Многія з якіх у сваіх асновах адлюстравалі этапы пасечна-гнявого земляробства, звязана з распрацоўкай лесу, падворва, займішча, чарцяжы, чарты, расцяробы, доры, ляда, пасека, навінкі, старына. Таксама характар глебы, пустошка, камяніца, глінішча, пясчанка, гляі. Лёс кожнай з назваў, матываваных назвамі тыпаў паселішча і жылля, вызначаўся формай сацыяльнай арганізацыі і характарам грамадскіх і вытворчых адносін. Актыўнае развіццё феадальнага землеўладання абумовіла з'яўленне назваў новы двор, стары двор, дварчаны, новасёлкі. У выніку правядзення валочнай памеры з'явіліся назвы засценак, дзесяціны, маргі, прыдаткі, вялікі межнік, кліны, вуглы і многія іншыя. Адлюстраванне ў асновах тапонімаў, назваў асоб па прафесіі і занятках, па якіх можна меркаваць пра шырокую спецыялізацыю ў галіне промыслаў рамёстваў феадальнай пары. Это вёскі, мысліўцы, чабатары, пушкары, перавознікі, прасалы, скупшчыкі мяса і рыбы для продажу ў розніцу. Сёння мала хто ведае пра значэнне такіх слоў. Путнікі, людзі, якія выконвалі павіннасць па абслугоўванні транспартных патрэб. Шматлікія тапонімы адлюстравалі назвы даўніх прадпрыемстваў: тартак, смольня, рудня, родакопішча, шапарня і многія іншыя. У люстэрку тапаніміі знайшлі адлюстраванне назвы, дадзеныя па сацыяльна-маёмаснай прыкмеце: вёсцы, папоўцы, баяры, княжыцы, зямцы, у прыватнасці звязаны са старажытным словам землянін, уладальнік зямельнай маёмасці або надзелу на правах службы ў войску. А таксама назвы, якія расказваюць пра народы, што насялялі мясцовыя землі: вёскі, русіны, русакі, маскалі, шкіпрусы, ліцвінкі, ляхаўшчына і многія іншыя.
Назвы паселішчаў, матывацыйна звязаныя з асабовымі імёнаў людзей, з'яўляюцца унікальнымі па сваёй прыродзе. У асновах тапонімаў зафіксаваны асабовыя імёны рознай даўнасці і рознага паходжання, старажытныя язычніцкія і больш познія хрысціянскія, агульнаславянскія, усходнеславянскія і запазычаныя з іншых славянскіх моў. Вялікую цікавасць уяўляюць менавіта размоўна-бытавыя і ацэначныя формы кананічных імёнаў, якія па-свойму адлюстраваліся ў тапаніміі кожнага з рэгіёнаў. Напрыклад, поўнае кананічнае імя Іан, каталіцкая Яна, адлюстравалася ў назвах паселішчаў толькі на тэрыторыі аднаго раёна: Ясюкі, Янанішкі, Янчукі, Новыя Ясневічы, Янкішкі, Янковічы, Ясева, Яськавічы, Яцавічы і яшчэ некаторыя іншыя формы. Часта ў якасці асноў тапонімаў выступаюць словы, якія ў сучаснай беларускай мове не ўжываюцца. Так, у назвах вёсках Шылаватая, Шыльва, ад літоўскага шыла, забалочаны хвойны лес. Або сустракаюцца толькі ў асобных гаворках Беларусі. Карбатоўка, корба, сырая нізінная мясцовасць у яловым лесе. Заходы, глыбокае месца ў вадаёме. Многія назвы паселішчаў дазваляюць рэканструяваць імёны мянушкі, якія мелі даўней жыхары, а разам з імі аднавіць і словы, якія выкарыстоўваліся ў мінулым. Напрыклад, назва Шастакі указвае на тое, што яе заснавальнік быў шостым па ліку дзіцем у сям'і. Назва Грамакі сведчыць, што яе першапасяленец валодаў гучным голасам. Па прычыне асаблівай устойлівасці тапанімія захавала некаторыя рэгіянальныя моўныя асаблівасці. У аснове назвы вёскі Бушлякі адлюстравалася імя мянушка Бушляк, сваім паходжаннем звязанае з мясцовай назвай Шэрай Чаплі, а ў аснове айконіма Чырчына праз антрапанімічнае пасрэдніцтва пакладзена рэгіянальная назва дзікай качкі Чырка. Многія або яшчэ вось, напрыклад, назвы Аскеркі, указвае, што яе заснавальнікам быў Аскер, а аскерамі ў тюркскіх мовах называліся воіны-салдаты. Назва вёскі Карсакавічы сведчыць, што заснавальнікам роду, які валодаў паселішчам, быў даволі хітрым чалавекам, паколькі слова «карсак», якое прыйшло ў старабеларускую мову з тюркскіх моў, мела значэнне «ліса». Не менш цікавай з'яўляецца і антрапанімічная сістэма. У складанай сістэме асабовых імёнаў, імёнаў па бацьку, мянушак жыхароў кожнага раёна краіны закадзіравана гісторыка-культурная інфармацыя розных эпох, розных пластоў духоўнай культуры, сінтэз розных лінгвакультурных традыцый і этнакультурных працэсаў. Так, анімістычныя і тэмістычныя ўяўленні, найбольш характэрныя для ранняй стадыі абшчынна-родавага грамадства, знайшлі адлюстраванне ў асновах прозвішчаў Дубініч, Дубяга, Бяроза, Бярозка, Сосна і многія іншыя. Асабліва распаўсюджаныя прозвішчы, звязаныя з назвамі жывёльнага свету, і характэрна, што для кожнага рэгіёну адзначаецца свая спецыфіка. Напрыклад, на тэрыторыі Гродзеншчыны ў некаторых рэгіёнах часта сустракаецца прозвішчы, у аснове якіх слова «жаба», «жабінскі», напрыклад, яно мела сімвалічны сэнс у мінулым. Так, даследчыкамі засведчана, што ў старажытнасці жаба была адной з найбольш ужывальных мянушак. Нашы продкі верылі, што жабы — это былыя людзі, якія пераўтвараліся ў земнаводных у выніку сусветнага патопу або злоснага праклёну. Заходнія славяне лічылі жабу хатнім апекуном. Ну і шэраг іншых асаблівасцей, вось на слайдах звярніце ўвагу, у якіх адлюстраваліся розныя цікавыя рысы чалавека, і фізічныя якасці, і асаблівасці характару, і многа унікальных слоў, якія ўжо сёння ў мове не захаваліся, напрыклад, шульга, ляўша, астрейка, востры на язык чалавек, булгак, мітуслівы чалавек, галуза, гарэза-свавольнік і многія іншыя. Словы, якія абазначаюць раслінны і жывёльны свет, у прыватнасці ў кожным рэгіёне могуць мець сваю спецыфіку, якая тлумачыцца як мясцовымі прыроднымі ўмовамі, так і асаблівасцямі народных гаворак. На тэрыторыі некаторых раёнаў зафіксаваны прозвішчы, у аснове якіх захаваліся дыялектныя назвы жывёл. Арабей у значэнні верабей, базан у значэнні фазан, башко ў значэнні авечка, кабяк у значэнні баран і гэтак далей. Бута ў значэнні сляпень, гіс у значэнні вадзень і гэтак далей. Толькі назва бусла рэалізавалася ў прозвішчы ў жыхароў аднаго ж раёна ў некалькіх варыянтах: Бусел, Буслік, Бусловіч, Бусько, Буця, Бацян і вельмі старажытная назва Гарус. Па многіх сучасных прозвішчах можна меркаваць аб занятках і рамёствах продкаў жыхароў рэгіёнаў, развіцці промыслаў і рамёстваў. Алейнік — той, хто вырабляў алей, Дубыш — чалавек, які павяшчаў час, Дубатоўка — нарыхтоўчык дубовай кары ў гарбарні, Дубовік, рулявы на лодцы, Рындзевіч — ад мянушкі рында, старабеларускае целаахоўнік і многія іншыя словы. На тэрыторыі
некаторых раёнах сустракаюцца вельмі спецыфічныя прозвішчы, у прыватнасці дзеяслоўныя прозвішчы ў форме загаднага ладу, типу «поцалуйка» и тому подобное. Некоторые христианские имёны утворили целые гнезды прозвища. Например, от христианского имя Матфей, прозвище Матвею, Матвеенко, Матейкович, Матекус, Матиевский, Матиене, Матишевский, Матняк, Матюнин, Матюшонок, Мацевич, Мацияк, Мацур и іншыя. В основах прозвішча захаваліся і такія надзвычай рэдкія кананічныя імёны, як Вахтісій, Акіла, Антіох, Віл, якія ўжо ў сучаснай сістэме антрапанімічнай фактычна амаль што не ўжываюцца. У генетычных адносінах прозвішчы жыхароў уключаюць шматлікія рускія, польскія, балтыйскія, нямецкія, тюркскія, яўрэйскія і іншыя запазычанні, што дазваляе рэканструяваць сувязі паміж народамі. На сённяшні дзень нам удалося расшыфраваць толькі невялікую частку гэта унікальнага антрапанімічнага коду беларусаў, але і гэтага матэрыялу дастаткова для таго, каб пераканацца, што эта катэгорыя уласных імёнаў з'яўляецца живой гісторыі. Чым большую колькасць мясцовых прозвішчаў мы даследуем, тым больш адкрыем новага аб нашых продках, іх занятках, побыце, узаемаадносінах, веры, тым больш поўнымі будуць нашы ўяўленні аб мінулым нашай радзімы. Некалькі слоў хочу сказаць пра гісторыю вывучэння. Вучоныя зацікавіліся тапаніміяй яшчэ ў першай палове 19 стагоддзя. Далена Халдаковскі, Кіркор, Турчыновіч, Шпілеўскі тлумачылі сэнс асобных беларускіх тапонімаў. У канцы 19 стагоддзя Качубінскі, Спрогі, Струсман, Пагодзін ужо вывучалі тапанімію ў сувязі з праблемай рассялення славян і балтаў. Даволі цікавы матэрыял змяшчае папулярнае многатомнае выданне «Жывапісная Расія», том «Літоўскае Палессе» і «Беларускае Палессе». Новы этап у даследаванні беларускай тапаніміі звязаны з працамі Бугі. Фрагментарна асабовыя імёны людзей фіксаваліся у лексікаграфічных даведніках 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Адносна недавно мы пабывалі ў архівах Санкт-Петербурга і змаглі вярнуць рукапіс, які праляжаў больш за 100 гадоў, беларускі слоўнік Стэфана Медзведскага, і там у рэестры этого слоўніка змешчаны даволі унікальныя асабовыя імёны талачыншчыны ў той народна-размоўнай форме, якая бытавала на мясцовасці. І можна па гэтых імёнах прасачыць, як адбываліся працэсы адаптацыі христианских имен на народной моўнай глебе. Праблема збору і вывучэння ўласных геаграфічных назваў разглядала бюро краязнаўства Інбелкульта. Пра гэта сведчыць даволі цікавы матэрыял аб укладанні беларускага геаграфічнага слоўніка, надрукаваны на старонках часопіса «Наш край». Я сказаў даволі цікавы, таму што прайшло 100 гадоў, і ось ацэньваючы з пазіцыі сённяшняга дня, я магу сказаць, што вельмі прафесійна падышлі распрацоўшчыкі. Ну, і тут адзначаюць, што на той час існаваў толькі матэрыялы Семёнова, Россия и словник географичного королевства польского. Але означают авторы, что уже эти материалы, 50% их на той час устарело, и поэтому треба ствараць свой словник, у які павінны ўвайсці назвы ўсіх геаграфічных краін, назвы гор, узгор'яў, балот, тарфянішчаў, лясных масіваў, урочышч, паветаў і гэтак далей. Асабліва вялікую працу прыйдзецца прарабіць па збіранні поўнага спісу назваў усіх урочышч, лік якіх па ўсёй БССР можа дасягае 150 тысяч. Ну і вельмі цікавыя былі распрацаваны метадычныя рэкамендацыі, абавязкова павінен быў указвацца націск пры назве, абавязкова павінны указвацца варыянты, фіксавацца мясцовыя легенды і паданні, тое, што будзе пасля дапамагаць у расшыфроўцы паходжання назваў. На жаль, гэты праект не быў у той час рэалізаваны. Што тычыцца гэтага перыяду, хачу адзначыць, што найбольш прафесійны падыход адзначаецца ў працы Тарановскага, апублікаванай у 1926 годзе на старонках часопіса «Наш край». Вучоны правёў прафесійна класіфікацыю тапонімаў, даўшы лексіка-семантычную і словаўтваральную характарыстыку. Ну, а што тычыцца падыходаў да тапонімаў і антрапонімаў аўтарамі праекта па ўкладанні слоўніка жывой беларускай мовы, то яны лічылі, што не трэба ў гэты слоўнік уключаць імёны людзей, прозвішчы рознага роду, таксама прозвішчы фаміліі, прозвішчы мянушкі і геаграфічныя назвы. Яны не ігнаравалі, што гэта катэгорыя лексікі мае каштоўнасць, але яны лічылі, што гэтыя словы павінны быць уключаны ў асобны слоўнік. І фактычна да этой праблемы стварэння тапанімічных, антрапанімічных слоўнікаў вярнуліся ўжо ў 60-е гады ў нашым інстытуце, калі была
была складена інструкцыя па збіранні матэрыялаў для складання абласных слоўнікаў беларускай мовы. І гэта ж быў распрацавана інструкцыя, апытальнік, які пасля выкарыстоўваўся пры падрыхтоўцы лексічнага атласа беларускіх народных гаворак. Некалькі слоў хочу сказаць, што ў цэлым у нас найбольш распрацаванае даследаванне айканіміі, назваў насельных пунктаў, ахоплены фактычна ўсе рэгіёны Беларусі. Што тычыцца назваў водных аб'ектаў, то у нас ёсць энцыклапедыя, вядомая ўсім, блакітная кніга, ёсць недрэнны слоўнік, прысвечаны назвы азёр Беларусі Светланы Шахоўскай, але да часу няма сістэматызаванага реестра назваў водных аб'ектаў Беларусі, асабліва што тычыцца невялікіх рэк і азёраў. Сярод перспектыўных напрамкаў напрамак з'яўляецца гістарычны напрамак, арыентаваны на ўсебаковае глыбокае тлумачэнне анамастычных з'яў з апорай на пісьмовыя крыніцы. Тут яшчэ толькі мы на пачатковым этапе, паколькі даследаваны толькі тапанімія асобных помнікаў, но што тычыцца мікратапаніміі, то у нас даследавана толькі рэвізія пушч і пераходаў звярыных. І асобна хочу спыніцца на такой катэгорыі ўласных імёнаў, як мікратапанімія, паколькі актуальная задача абумоўлена тым, што это самая уразлівая катэгорыя ўласных імёнаў. Нягледзячы на павышаную цікавасць да анамастычнай лексікі, у нас на сённяшні дзень абследавана толькі 13 са 118 раёнаў Беларусі. Абаронена толькі 6 дысертацый, это зусім мала. Мікратапанімічны матэрыял прыцягваецца ў якасці дадатковай крыніцы даследавання ў некаторых дысертацыях. Не атрымаў шырокае развіцця і такі напрамак, як мікратапанімічная лексікаграфія, толькі асобныя слоўнікі па асобных рэгіёнах. Паколькі тут у нас прысутнічае шмат віцеблян, хочу адзначыць, што з усіх рэгіёнаў Беларусі мікратапанімія Віцебскай вобласці вывучана ў найменшай ступені. Можа, я і памылюся, паколькі ўсё мяняецца кожны месяц, кожны год. У вобласці налічваецца прыкладна 6480 сельскіх населеных пунктаў. Сярод сельскіх населеных пунктаў пераважаюць невялікія паселішчы з колькасцю жыхароў да 10 чалавек. Такіх населеных пунктаў яшчэ 10 гадоў назад было 4718, або 73% ад агульнай колькасці. Такая сітуацыя сведчыць пра дынамічныя незваротныя працэсы страты мікратапонімаў рэгіёна. Ні ў адным з 21 рэгіёнаў вобласці не праводзілася планамернае і сістэмнае даследаванне мікратапонімаў за выключэннем асобных краязнаўчых работ і конкурсных работ школьнікаў. Поэтому нами была распрацавана методика, якая грунтавалася на правядзенні збору оніму матэрыялу шляхам палявых запісаў. У методыцы былі ілюстраваны наступныя палажэнні: выбор інфарманта, пашпартызацыя звестак, патрабаванні да запісу рэгіянальных онімных адзінак і іх варыянтаў, апытальнік па кожнай даследаванай назве. Я ўжо не буду агучваць, калі ласка, пагартайце апытальнік, каб была магчымасць паглядзець, якія пытанні по кожнай катэгорыі назваў. Ну і хацелася б, звяртаючыся да прадстаўнікоў рэгіёнаў, каб все-таки падтрымлівалі сувязь з вучонымі і каб тлумачэнне назваў все-таки давалася на прафесійнай аснове, каб не было, што сем'яжаў, таму што жыхары знайшлі 7 яжоў, або Шапкавіч ехаў пан праз вёску, згубіў шапку. Это абсолютно пярэчыць абсолютно всякой навуковой логицы. Так, ну и можно уже апошнія слайды. Значит, у выніку у нас на базе института, як уже прогучало выступление Александра Викторовича, працуе республиканская топонімічная комиссия. Мы открытые, мы будем вельмі рады, калі все-таки асабліва Віцебская вобласць у нас ажыве і ўсё-такі далучыцца да збору мікратапанімічнага матэрыялу. Пакуль што яшчэ можна нешта сабраць, паспець. Мы гатовы аказаць навукова-метадычную дапамогу і гатовы аказаць дапамогу ў падрыхтоўцы слоўнікаў. Ну, прыкладна, слоўнікавы артыкул будзе выглядаць вось так, як на сайце, з гістарычнай даведкай, з тлумачэннем паходжання. Калі ласка, наступны слайд яшчэ пакажыце, калі ласка. Так, ну, что тычыцца мікратапаніміі. Ну і ў заключэнне хочу сказаць, што сабраны мікратапанімічны матэрыял у перспектыве можа быць сістэматызаваны і ілюстраваны ў электродным зводным анамастычным слоўніку. Акрамя таго, актуальным уяўляецца праект, скіраваны на стварэнне электроннай анамастычнай базы, што будзе ўключаць розныя класы уласных імёнаў з прывязкай іх да мясцовасці, а таксама змяшчаць максімальна поўныя звесткі: лінгвістычныя, гістарычныя, геаграфічныя, этнаграфічныя, культуралагічныя, сацыялагічныя, літаратуразнаўчыя,
пра пэўныя анамастычныя адзінкі і спецыфіку абазначаемых імі аб'ектаў. Анамастычны матэрыял дапаможа праз паглыбленне ведаў аб уласных імёнах пашырыць веды аб родным краі, павысіць кругагляд і, як правільна адзначыў Александр Александрович, у першую чаргу вучняў і сфарміраваць у іх краязнаўчую кампетэнцыю, абудзіць цікавасць да гісторыка-культурнай спадчыны малой радзімы, спрыяць фарміраванню нацыянальнай свядомасці і патрыятычнаму выхаванню. Толькі комплексны міждысцыплінарны падыход пры даследаванні онімнай лексікі дазволіць захаваць вялікі пласт духоўнай і матэрыяльнай культуры нашага народа і будзе садзейнічаць перадачы гістарычнай памяці пакаленняў. Ажыццявіць это, паўтараюся, можна толькі ў выніку цеснага супрацоўніцтва краязнаўцаў і вучоных. Вялікі дзякуй за ўвагу. Дякую, Ігор Лявонович, за выступление, доклад. Много цікавых моментов доведываешься. Конечно, такое... Я вот полхвилины скажу. Один знайомый профессор, правда, уже не живий, але археолог. І він модерує, задає питання, виступає зусюди на конференціях по різних напрамках. І ми його питаємо, ну, от розкажіть, як так? Він каже, ви ведаєте, така кількість різної літератури, прочитати усе, ну просто немагчыма. Я сижу, слухаю разумных людей, и это упитываю. То есть вот один из таких, методика быть еще больше адукаваным, таким комплексных подходах. Глядите, вот доклады, которые мы сегодня почули, они дают магчимость отказать и на некоторые пытания, которые могут задавать нам те студенты, те вучни. Усё ж ведать нельга, а каждый доклад, и он несе новые веды. Это в адносінах того, конечно, все мы люди занятыя, у кожнага справы, але тут яшчэ, калі мы адзін аднаго чуем, слухаем і чуем, это вельмі важно. Александр Александрович, правда? Шановныя сябры, мы падыходзім да нашага завяршальнага доклада, нашага пленарнага пасяджэння. И с великим задовольнением я хочу предоставить слово Денису Валерьевичу Юрчаку, главному специалисту отдела работы организационной сферы, культуры, управления культуры Витебского областного выканаўчага комитета, кандидату исторических наук, доценту. И тема выступления – роля краязнаўцаў у процессе аховы и уліку культурных каштоўнасцей. Денис Валерьевич, калі ласка. Дзякуй вялікі, вельмі прыемна сёння прысутнічаць на гэтай канферэнцыі. Хочацца сказаць сапраўды слова падзякі і акадэмічным вучоным, якія займаюцца вывучэннем нашай культурнай спадчыны, і тым краязнаўцам, якія таксама на месцах праводзяць велізарную працу па вывучэнні і уліку культурнай спадчыны. Пры гэтым у гэтым першую чаргу якраз зацікаўлена ўлада, зацікаўлены мясцовыя органы ўлады, на якія ускладзеныя многія пытанні уліку і аховы гісторыка-культурнай спадчыны і культурнай спадчыны. Таму толькі ў супрацы, у сумеснай працы навукоўцаў, мясцовых органаў улады і краязнаўцаў мы можам дасягнуць пэўных, не пэўных, а значных станоўчых вынікаў у кожным з накірункаў. Але, так, па-першае, перад тым, як пачаць непасрэдна размаўляць па заяўленым дакладзе, хацела б звярнуцца крыху да тэрміналогіі і зноў ж такі ў чарговы раз прыгадаць, што ахова нашай культурнай спадчыны – гэта ўсё ж такі канстытуцыйны абавязак, замацаваны ў асноўным законе дзяржавы ў 54-м артыкуле. Пры гэтым варта яшчэ крыху засяродзіць увагу і на тых базовых катэгорыях, якімі мы карыстаемся. Нездарма у тэму даклада я пазначыў культурныя каштоўнасці, таму што тая тэрміналогія, якую мы ўжываем у гэтым накірунку, у першую чаргу замацавана ў Кодексе Рэспублікі Беларусь аб культуры, дзе вызначана, што такое культурная каштоўнасць. Гэта створаная або ператвораная чалавекам або цесна звязаная з яго дзейнасцю матэрыяльны аб'ект і нематэрыяльнае праяўленне творчасці чалавека, які маюць гістарычнае, мастацкае, навуковае або іншае значэнне. Пры гэтым 66-й артыкул Кодекса Рэспублікі аб культуры вызначае, што асобным аб'ектам, асобным культурным каштоўнасцям можа быць нададзены найбольш каштоўным статус гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Але пры гэтым у нас яшчэ і дзяржава, і краязнаўцы, і зноў ж такі акадэмічная супольнасць, яны
займаюцца аховай, сістэматызацыяй, зберажэннем і тых каштоўнасцяў, якія не ўключаны ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў, але вельмі часта яны перакрыжоўваюцца. Ну, тут я паспрабаваў перадаць на схеме, что такое культурная спадчына. Ну, культурная спадчына – гэта ўся сукупнасць наших культурных каштоўнасцяў, а іх не тое, што тысячи і сотні тысяч, іх мільёны. Пры гэтым статус гісторыка-культурных каштоўнасцей у нас мае зараз 5600 з нечым аб'ектаў. Дакладна лічбу не памятаю, і тым больш яна перыядычна змяняецца за кошт надання новым аб'ектам статусу гісторыка-культурнай каштоўнасці. Пры гэтым тая ж археалагічная спадчына толькі часткова ўключана ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурнай каштоўнасці. Асобна дзяржавай ахоўваецца, улічваюцца такія культурныя каштоўнасці, як воінскія пахаванні. Яны ўсе ўлічаны па лініі Міністэрства абароны і мясцовых органаў улады, якія задзейнічаны ў гэтым. Але пры гэтым толькі 1/4 частка прыкладна з іх мае статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. Тое ж самае мы можам казаць і пра музейныя, бібліятэчныя, архіўныя фонды, якія згодна 66-м артыкулам Кодекса Рэспублікі Беларусь аб культуры таксама адносяцца да культурных каштоўнасцяў. Нематэрыяльная спадчына, у тым ліку тая ж самая топаніміка, якая зараз была агучана. Іх дзяржава, скажем так, не вельмі звяртае ўвагу на тое, каб былі дакладныя спісы складзены ўсіх топанімічных назваў, каб у нас вось быў такі ўлік, як улік гісторыка-культурнай спадчыны, але пры гэтым навуковае збіранне гэтага матэрыялу, гэта, канешне, тое, чым варта займацца і чым якраз займаюцца спецыялісты ў гэтай галіне. Тое ж самае творы манументальнае мастацтва, яны ўсе з'яўляюцца часткай культурнай спадчыны, але пры гэтым толькі адзінкі з іх з'яўляюцца гісторыка-культурнай спадчынай. Таму гэта базавыя паняцці, якімі мы зараз карыстаемся. Чаму я на гэта звяртаю ўвагу? Таму што перыядычна прыходзіцца сутыкацца з выкарыстаннем яшчэ старых катэгорый помнікі гісторыі і культуры, нават ад паважаных устаноў прыходзяць запыты, колькі ў нас там помнікаў гісторыі культуры трэба эвакуіраваць падчас якіх-небудзь надзвычайных сітуацый. Ім кожны раз прыходзіцца тлумачыць, што ў нас помнікаў культуры няма ў заканадаўстве дзеючым з 92-го года, але мы іх усё роўна павінны эвакуіраваць. Ну, як ёсць, на вялікі жаль, кожны раз тлумачыш, але ўсё роўна гэты тэрміналагічны апарат, які замацаваны на ўзроўні дзеючага заканадаўства, ён яшчэ не вельмі прыжыўся. Хаця хацелася б, каб, ну тут у мяне, напэўна, прачынаецца юрыст унутры, кожны раз хочацца, каб усё было дакладна і згодна з дзеючым Кодексам Рэспублікі Беларусь аб культуры. Пытанне ўзаемадзеяння краязнаўцаў і удзелу краязнаўцаў у пытанні якраз уліку і захавання гісторыка-культурнай спадчыны, тут можна прасачыць некалькі этапаў. Па-першае, 19 стагоддзя, пачатак 20 стагоддзя, калі ў прынцыпе прафесійна ніхто пытаннямі уліку і зберажэння гісторыка-культурнай спадчыны і культурнай спадчыны не займаўся. Не было дзеючага заканадаўства ў расійскай імперыі, якая пракламентавала гэтае пытанне. Мы можам там асобныя артыкулы дзесьці прыгадаць, але гэта будуць адзінкі. Усё роўна гэта быў не бессістэмны падыход, і ў першую чаргу гэта якраз той перыяд, калі улікам і зберажэннем нашай культурнай спадчыны займаліся менавіта краязнаўцы. Гэта маглі быць прафесійныя гісторыкі, якія спецыялізаваліся на лакальнай гісторыі. Гэта маглі быць мясцовыя аматары, але тая ж кніга Семянтоўскага «Беларускія древнасці» гэта нішто іншае, як па сутнасці адзін з першых спісаў таго, што мы маем і што варта ахоўваць. Сітуацыя крыху змяняецца у савецкі час, але зноў ж такі тут варта вылучыць некалькі этапаў. Гэта даваенны перыяд, прычым гэта перыяд, калі фарміруюцца першыя уліковыя спісы, гэта перыяд якраз, калі актыўна развіваецца і краязнаўчы рух, калі актыўна пачынае дзейнічаць Інбелкульт, затым Акадэмія навук. Праўда, і зноў ж такі трэба ўлічваць, што ў нас даваенны перыяд зусім крыху розны. У нас былі 20-е і 30-е гады, але так ужо асобна драбіць не будзем. Тым не менш, у гэты час з'яўляецца базавае заканадаўства у савецкай Беларусі. У гэты час з'яўляюцца першыя уліковыя спісы, а галоўнае, яны па сутнасці ахова спадчыны пачынае рэалізоўвацца на практыцы. Пасляваенны перыяд, 44-91 год. Гэта ўжо той перыяд, калі, па-першае, пасля вайны, канешне, ўзрастае цікавасць да аховы культурнай спадчыны, у тым ліку спадчына, якая павінна была засведчыць гэтую самую жудасную падзею ў нашай гісторыі, асабліва 20-го стагоддзя, самую нядаўнюю жудасную падзею, вялікую айчынную вайну і шанавання памяці тых, хто загінуў за свабоду радзімы. Але гэта адначасова
падштурховая і да аховы і ўліку іншых культурных каштоўнасцяў, што было вельмі добра. Менавіта ў гэты час пачынае яшчэ больш грунтоўна фарміравацца заканадаўства. Гэта 49 год, калі пастанова Савета Міністраў была зацверджана інструкцыя, якая рэгламентавала пытанне ўліку археалагічнай і гістарычнай спадчыны. Затым быў закон Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі 69 года, затым закон 78 года, які вось якраз і замацаваў тыя самыя катэгорыі, помнікі гісторыі і культуры, якія ўжываюцца па сённяшні дзень. Таму ў гэты час фарміруецца заканадаўства, ў гэты час фарміруюцца спісы, прычым спісы як рэспубліканскія, так і помнікаў рэгіянальнага значэння. Праўда, пытанне, як яны выконваліся на месцах, у самого ў кабінеце знаходзяцца асобныя гэтыя спісы, асабліва вельмі цікава, калі бачыш дакументы, пастановы мясцовых органаў улады, прынятыя, быццам бы мясцовыя лакальныя нарматыўна-прававыя акты, але ў іх пры гэтым ёсць прыпіскі, зробленыя ад рукі. Таму не заўсёды ўлік вёўся дбайна, і не заўсёды, на вялікі жаль, тыя аб'екты, якія былі ўключаны, яны захоўваліся. Тым не менш, у гэты час усё ж такі улік наладжаны, створана заканадаўства, а галоўнае, у гэтым актыўна задзейнічаны як краязнаўцы, дзякуючы таму ж беларускаму добраахвотнаму таварыству аховы помнікаў гісторыі і культуры, так і акадэмічная навука. Вялікім дасягненнем гэтага перыяда з'яўляецца фарміраванне, не фарміраванне, у першую чаргу падрыхтоўка і выданне збора помнікаў гісторыі і культуры Беларусі. Гэта быў выдатны прыклад для ўсяго Савецкага Саюза. Гэта было вялікае дасягненне і вялікі крок наперад у збіранні і актуалізацыі ўсёй культурнай спадчыны, карыстаючыся тымі катэгорыямі, якія былі замацаваны ў заканадаўстве менавіта савецкага часу. Яшчэ адзін асобны этап варта вылучыць пасля 92 года. Па-першае, 92 год – гэта першае беларускае чыннае заканадаўства, першы закон аб ахове гісторыка-культурнай спадчыны, калі карэнным чынам змяняецца падыход адносна аб'ектаў спадчыны і культурнай спадчыны ўвогуле. Калі ў нас з'яўляецца асобная катэгорыя нематэрыяльныя культурныя каштоўнасці. З'яўляюцца і іншыя новаўвядзенні, якія затым атрымалі сваё далейшае развіццё ў законе 2006 года, а затым плаўна перайшлі ў дзеючы Кодекс Рэспублікі Беларусь аб культуры і іншыя нарматыўна-прававыя акты, якія рэгламентуюць пытання зберажэння ўліку культурных каштоўнасцяў. Ну і галоўнае, у нас змяняюцца падыходы і магчымасці змяняюцца. У нас з'яўляюцца электронныя базы. Гэта датычыцца таго ж дзяржаўнага спісу гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Калі раней варта было шукаць пастанову Савета Міністраў і шматлікія дапаўненні ў яе, цяпер дастаткова проста набраць у пашукавіку дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусі, вы ўбачыце электронны рэсурс, дзе можна даволі проста шукаць па рэгіёнах і па асобных відах помнікаў. Больш таго, з'яўляецца добрая база, гэта банк дадзеных гісторыка-культурных каштоўнасцей, частка з якіх даступна для ўсіх, але значная частка закрыта і даступна толькі спецыялістам на месцах. Гэта дае магчымасць акумуляваць і сабраць вельмі карысную каштоўную інфармацыю адносна гісторыка-культурных каштоўнасцяў, асобных гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Пры гэтым яшчэ раз падкрэсліваю, што іншыя віды культурных каштоўнасцяў улічваюцца асобна. Роля краязнаўцаў у гэтай дзейнасці. Вось якраз хацелася б падкрэсліць і, магчыма, сказаць словы удзячнасці тым людзям, якія дапамагаюць ажыццяўляць работу мясцовым органам улады у гэтым накірунку. Па-першае, вельмі часта, я б яшчэ так сказаў, што сітуацыя залежыць ад рэгіёна. У нас ёсць тыя рэгіёны, дзе краязнаўцы выконваюць велізарную працу на месцах. Вельмі добра, калі гэтыя краязнаўцы працуюць яшчэ ў дзяржаўных структурах, напрыклад, у тым жа музеі. Там ёсць плён, там ёсць вынік. Але ёсць тыя раёны, дзе, на вялікі жаль, такая дапамога не заўсёды аказваецца, ці не знаходзяцца спецыялісты ў той ці іншай галіне. Гэта таксама ёсць, таму мы мусім канстатаваць, што на двары 2024 год мы не заўсёды ведаем, што мы ахоўваем і што ўключана ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь. Але, тым не менш, роля краязнаўцаў, канешне, яны выяўляюць новыя культурныя каштоўнасці і прапануюць іх да ўключэння ва ўліковыя спісы. Гэта датычыцца, напрыклад, воінскіх пахаванняў. Велізарная праца праводзіцца на месцах. Асабліва яе зараз актывізавала Генеральная пракуратура.
якая ведала, як знайсці неулічаныя воінскія пахаванні, яна якраз звярнулася да краязнаўцаў. І гэта адразу дала плён. Таму што многія, напрыклад, пахаванні на вайсковых, не на вайсковых, на звычайных могілках пахаванні партызан, яны вельмі часта не ўлічваліся. Ці не браліся на ўлік на мясцовым узроўні. Гэта было вырашана дзякуючы узаемадзеянню ўжо органу прокуратуры, мясцовага органу ўлады і, канешне, краязнаўцаў. Тое ж самае датычыцца і археалагічных аб'ектаў. У нас у Бешанковскім раёне супрацоўнік музея, краязнаўца Стас Леаненко перыядычна што-небудзь знаходзіць у лесе. Прычым даволі значныя аб'екты, напрыклад, курганы па колькасці. Акрамя таго, краязнаўцы вельмі часта выступаюць з прапановамі пра наданне статусу гісторыка-культурнай каштоўнасці асобным культурным каштоўнасцям. І калі такія прапановы ёсць, калі яны падрыхтаваны правільна у адпаведнасці з дзеючым заканадаўствам, яны даходзяць да свайго лагічнага завяршэння. Тут Миколаю Васильевичу Пивовару можна сказаць дзякуй за тое, што мы бліжэйшую захаваўшуюся сядзібу ў Віцебскім раёне, сядзібу Мілая, калісьці ўзялі ў дзяржаўны спіс, узялі пад ахову, і яна цяпер ахоўваецца. І цяпер ёсць гарантыі захавання гэтага помніка архітэктуры. Акрамя таго, вельмі часта краязнаўцы звяртаюцца з прапановамі па ўдакладненні той ці іншай інфармацыі ва ўліковых дакументах. У першую чаргу гэта, канешне, датычыцца тых аб'ектаў, якія ўключаны ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь. Бывае так, што датаванне, якое існуе, яно не адпавядае рэчаіснасці. Ці па меншай меры дата дзесьці патрапіла ў літаратуру, яна перапісвалася з адной кнігі ў другую, а насамрэч ёсць канкрэтныя доказы, ёсць канкрэтныя дакументы, якія дазваляюць удакладніць гэтае датаванне. Ну тут Эдуард Навагонскі дзесьці прысутнічаў, дзякуючы яму мы удакладнілі датаванне такой гісторыка-культурнай каштоўнасці, як Шухаўская воданапорная вежа на станцыі, не на станцыі, станцыя Коханова, аграгарадок Звянячы Талачынскага раёна. Таму краязнаўцы праводзяць значную гэтую працу, вельмі часта яны робяць гэта значна лепш, чым нават мясцовыя музеі. Папаўненне музейных фондаў, стварэнне ведамасных музеяў, таксама вялікая роля ў гэтым краязнаўцаў. У нас у зале таксама прыклад прысутнічае Вітольд Ермалёнак тут ёсць, ён стварыў выдатнейшы музей у Міёрах, школьны музей, а галоўнае, што значная колькасць прадметаў раённага музея таксама сабрана ім. У выніку дастаткова аднаго чалавека, каб стварыць вось такія вялікія значныя ўстановы культуры для цэлага рэгіёна. Тое, і прычым прынесці туды тыя прадметы, якія будуць актыўна выкарыстоўвацца дзеля папулярызацыі ўласнай гісторыі і дзеля выхавання новых пакаленняў нашых грамадзян. Папулярызацыя ведаў пра культурныя каштоўнасці. І зноў ж такі велізарнейшая роля краязнаўцаў, якія ажыццяўляюць публікацыю ў сродках масавай інфармацыі, якія выдаюць кнігі, знакавыя кнігі, якія робяць відэафільмы, ажыццяўляюць публікацыі ў сацыяльных сетках. Тым больш, што зараз ідзе 21 стагоддзе, у нас з'яўляюцца новыя магчымасці, і, на шчасце, гэта дае магчымасць якраз не толькі з выкарыстаннем класічных выданняў, але пайсці ў TikTok, пайсці ў тыя фарматы, якія папулярны сярод моладзі. І зноў ж такі папулярызаваць нашу спадчыну. Праўда, хацелася, каб гэта заўсёды рабілася прафесійна, а пры гэтым не распаўсюджваліся пэўныя псеўданавуковыя веды, што часам, на вялікі жаль, таксама мае месца. Яшчэ адзін накірунак, ён сёння ўжо тут быў на трыбуне, але галоўнае, краязнаўцы вельмі часта праводзяць вялікую працу па сістэматызацыі ведаў, па сістэматызацыі матэрыялаў па культурнай спадчыне таго ці іншага рэгіёна. Тое, што Миколай Васильевич зрабіў, ён не акцэнтаваў сёння на гэтым увагу, але ён зрабіў краязнаўчы атлас Віцебскага раёна. Выданне на 320 старонак з фотаздымкамі, дзе апісана ўсё, што атрымалася знайсці на тэрыторыі аднаго толькі раёна. Таму гэта велізарнейшая праца. Сістэматызацыя. Гэта не калі працуе цэлы акадэмічны інстытут, гэта працуе адзін чалавек.
І што мы маем на выхадзе? Мы маем кнігу, правда, кнігу яму прыйшлося выдаваць за свае ўласныя сродкі, але гэта адваротны бок краязнаўчага руху, на вялікі жаль. Тым не менш мы паспрабуем зрабіць так, каб гэтыя кнігі былі ў бібліятэках в першую чаргу Віцебскага района, а пажадана ўсіх раёнаў Віцебскай вобласці, таму што іншым трэба падаваць прыклад, як можна ў першую чаргу сістэматызаваць і папулярызаваць сваю культурную спадчыну. Яшчэ што робяць краязнаўцы, яны часта аднаўляюць свае культурныя каштоўнасці. Зноў ж такі прыклады Віцебскай вобласці, але ў Бешанковічах, дзякуючы актыўнасці мясцовых краязнаўцаў, старажытна-яўрэйскія могілкі паўсталі з небыцця. Яшчэ выдатны прыклад, гэта верхні фотаздымак, гэта Янавічы, Віцебскі раён. Там, канешне, не толькі краязнаўцы, там і мясцовыя яўрэйскія арганізацыі, там і спонсор знайшоўся, які аказаў вялікую дапамогу, але тым не менш. Могілкі, якія былі па сутнасці знішчаны, тыя мацэвы, якія мы тут бачым, яны былі раскіданы па полі, а вельмі часта валяліся ў мясцовым аўрагі. Іх паднялі, паставілі прыкладна на тое месца, дзе калісьці былі могілкі, таму што, зразумела, на саму магілу ўжо паставіць немагчыма, ніякіх дакументальных сведчанняў няма. Але на месца могілак паставілі. Больш таго, зрабілі этыкетаж на некалькіх мовах. І, па сутнасці, усе мацэвы, якія ёсць, якія здолелі прачытаць, яны перакладзены на некалькі моў, і зараз нашчадкі тых людзей, якія былі там пахаваныя, могуць прыехаць і знайсці, калі не магілу непасрэдна, дык надмагільны камень сваіх продкаў. І гэта ўсё дзякуючы якраз актыўнасці, у тым ліку актыўнасці краязнаўцаў на месцах. Ці Талочынскі раён, былы старшыня, дарэчы, зараз пенсіянер, былы старшыня райвыканкама, заняўся пытаннем аднаўлення старой капліцы пахавання. І дзякуючы яму на помніку архітэктуры з'явіўся дах, і ён перастаў разбурацца. Зноў ж такі, адзін чалавек, які цікавіўся сваёй гісторыяй, зрабіў велізарную справу дзеля захавання канкрэтнай культурнай каштоўнасці. Таму дзякуй Богу, што такія людзі ёсць, і дзякуй Богу, што яны цікавяцца краязнаўцам. Пры гэтым прыклады станоўчае ўзаемадзеяння можна пералічаць шмат. Пры гэтым варта звярнуць увагу, што ёсць і адмоўныя вынікі. Па-першае, пра што я казаў, пашырэнне псеўдагістарычнай інфармацыі. Далёка за прыкладамі хадзіць не трэба, толькі ўчора прыйшлося адпісвацца па адным звароце, калі неабыякавы грамадзянін, праўда, ён вельмі часта бывае неабыякавым, дае канкрэтнае даручэнне органам дзяржаўнай улады, што ім зрабіць. Я думаю, што многія, хто працуюць у дзяржаўных установах, ведаюць такіх грамадзянаў. Дык вось ён пачытаў сацыяльную старонку ў кантакце другога грамадзяніна, які таксама займае актыўную грамадзянскую пазіцыю. І напісаў пра тое, што актыўна займаецца пошукам крыжа Ефрасіні Полацкай, які не быў вывезены калісьці з Полацка, а быў схаваны. Зразумела, колькі людзей уже прафесійна займаліся пошукамі, усім дакладна вядома, што да Магілёва крыж даехаў. Тут зусім іншая інфармацыя падаецца. Але самае цікавае, што дастаткова 2 грамадзянаў было, каб з'явіліся лісты у Генеральную прокуратуру Рэспублікі Беларусь, у прокуратуру Віцебскай вобласці, у Міністэрства культуры, у Віцебскі аблвыканкам. Больш таго, Полацкі раённы аддзел унутраных спраў увогуле праверку праводзіў па гэтым факце. Колькі людзей было задзейнічана толькі за кошт таго, што псеўдагістарычная інфармацыя, ад якой адмаўляюцца нават сам манастыр, кажа, што гэта проста немагчыма. Але тым не менш цэлая сістэма працавала, каб гэта абвергнуць. Таму падобных псеўдасведчанняў, закінутых асабліва зараз дзякуючы інтэрнэт-прасторы, на вялікі жаль шмат. Яны памнажаюцца і знаходзяць асабліва тых, каму цікавыя вось такія гарачыя факты. Разбурэння, пашкоджання культурных каштоўнасцей пры правядзенні несанкцыянаваных работ. Гэта, у прынцыпе, тое, пра што Вадзім Леанідавіч казаў. Вельмі часта ў нас людзі, якія цікавяцца мясцовай гісторыяй, насамрэч цікавяцца не мясцовай гісторыяй, а бяруць металадэтэктар і ідуць, бяруць старыя карты і пачынаюць шукаць што-небудзь, што звязана з гісторыяй, што можна
Чым можна ўпрыгожыць свой пакой і чым можна потым хвастацца перад суседзямі. Такіх прыкладаў, на вялікі жаль, шмат, і на вялікі жаль, дзякуючы падобным дзеянням мы губляем шмат нашых каштоўнасцяў. Яшчэ адзін спецыфічны накірунак – гэта несанкцыянаванае стварэнне твораў манументальнага мастацтва. Справа ў тым, што ў Рэспубліцы Беларусь існуе дакладны механізм, як трэба ствараць творы манументальнага і манументальна-дэкаратыўнага мастацтва. Гэта пастанова 1372 Савета Міністраў 2008 года. Дзе дакладна прапісана, што і як трэба рабіць. Што і як трэба рабіць, каб у нас не было тых помнікаў, за якіх потым сорамна. Ну, часам з'яўляюцца і якасныя помнікі, якія усталяваны з удзелам у тым ліку мясцовых краязнаўцаў, якія жадаюць штосьці ўвекавечыць, але робяць пры гэтым. Гэта з парушэннем закону. Любыя помнікі калі-небудзь прыйдуць у заняпад. І паўстане пытання, як іх рамантаваць, рэстаўраваць. А потым высвятляецца, што яны не стаяць на балансе, больш таго, створаны з парушэннем дзеючага заканадаўства. Адзінае, што з імі можна зрабіць – знесці. Так у нас адзін актыўны грамадзянін у Капцях стварыў цэлы мемарыял, увекавечыўшы ўсё, што толькі можна, звязанае з Вялікай Айчыннай вайною. Пры гэтым ні адзін помнік, ні адзін твор манументальнага мастацтва, які быў усталяваны там, не узаконены. І што з гэтым будзе рабіць Віцебскі раён у будучым, гэта вялікая праблема. Але зносіць, і зноў ж такі, творы, якія прысвечаны Вялікай Айчыннай вайне, і вельмі часта ўсё ж такі рэальным падзеям. Гэта таксама вялікая праблема, але ў заканадаўстве, у дзеючым заканадаўстве не прадугледжана легалізацыя створаных з парушэннем законатвораў. Денис Валерьевич, калі ласка. Зараз, хвіліначку. Ну і яшчэ прыклад, вось проста як у нас бывае, калі краязнаўцы і грамадскія арганізацыі могуць яшчэ у падарунак узяць і прывесці памятны знак. Адзін з іх тут прыведзены, я не ведаю, ці можете вы прачытаць, таму што першае, магу сказаць, Віцебскі абласны савет па манументальным і манументальна-дэкаратыўным мастацтве ніколі б не прапусціў такі шрыфт. Ён нечытабельны. Прачытаць яго вельмі цяжка, асабліва на адлегласці. Але галоўнае, якія цікавыя факты раскрываюцца там, адносна 1812 года. Аказваецца, Наполеон быў вельмі хітры военачальнік і наступаў задам наперад. Уперадзе ішоў ар'ергард войск Наполеона, якому супрацьстаялі Астерман Толстой і Нагаўніцын непасрэдна ў бітве пад Астроўным. І гэтая памылка па сённяшні дзень на памятным знаку. Калі б гэты памятны знак прайшоў праз Інстытут гісторыі і праз Інстытут мовазнаўства, як гэта патрабуе дзеючае заканадаўства, такіх праблемаў дакладна б не было. Але ёсць ініцыятыва, ёсць фінансы і ёсць вынік. Цяпер трэба шукаць грошы яшчэ, каб перарабіць тое, што было зроблена. Таму у завяршэнне хацелася проста сказаць, што калісьці цеснае сумеснае дзеянне органаў дзяржавы, акадэмічнай навукі, у тым ліку з удзелам краязнаўцаў, дала вялікі вынік. Была праведзена вялікая работа і створаны збор помнікаў гісторыі культуры Беларусі, які, канешне, зараз ужо маральна састарэў і патрабуе удакладнення, патрабуе адаптавання яго пад сучасныя рэаліі. І зрабіць гэта можна толькі ў цеснай супрацы краязнаўцаў, акадэмічнай навукі і ўлады. Гэта паказана ў своеасаблівым трохкутніку. Я, правда, думаў, куды каго паставіць, але потым вырашыў, што ўсё ж такі ўлада зверху павінна знаходзіцца. Таму галоўнае, каб гэтая плённая супраца працягвалася, но на завяршэнне проста хацелася б завяршыць лірычна. Памяць не скарыць, не спаліць у агні. Яна будзе жыць, Божа, барані. Хай бягуць гады, у сэрцы беражы. Край свой, дзе дзяды, дзе твае крыжы. На гэтай зямлі нашы крыжы, крыжы тых самых пакаленняў, якія жылі да нас, тых самых тысячаў і тысячаў нашых прамых продкаў кожнага з нас. На гэтай зямлі іх магілы. Мы павінны захаваць іх магіламі, і мы павінны захаваць тую спадчыну, якую пакінулі яны нам. Толькі гэта нас аб'ядноўвае, і гэта, у прынцыпе, дае нам будучыню, дае надзею і дае
неабходнасць жыць, а галоўнае захоўваць нашу спадчыну. Дзякуй вялікі за увагу. Денис Валерьевич, дякую. Дякую, сябры, што мы разам з вами робім упэўнена ў гэтым важную справу. Конечно, можна спрачацца пра акадэмічнае краязнаўства, лепш, конечно, гістарычнае краязнаўства, але калі слухаеш даклады, глядзіш слайды і кніжкі, якія былі сёння на выставе, паліце 20-е гады, нармальна, па вялікаму рахунку, навуковыя даследаванні пад кантролем вучоных, вучоныя ўдзельнічалі, і задачы, якія разглядаліся у тых зборніках і публікаваліся «Наш край», напрыклад, там медицина, сельская гаспадарка, гуманітарыстыка, якую мы сёння вот кажам, мова, літаратура. І самае галоўнае, я в этом перакананы, мы некалькі гадоў таму назад распачалі яшчэ з беларускай сельскагаспадарчай бібліятэкай, праводзім канферэнцыі па сельскай гаспадарцы, там рабілі адмысловую выставу 20-30-е гады, літаратура, якая выдавалася, усе галіны сучасных ведаў па вялікаму рахунку, ад матэматыкі там да геаграфіі, усіх астатніх там хімія на беларускай мове. Это таксама, а мова важнейшы складаючы элемент дзяржаўнасці краіны. Я ўжо казаў пра і беларускую мову, і рускую мову, і ў 20-е гады у нас 4 дзяржаўных мовы было, а ў 30-е годы там яшчэ, наверное, где-то літоўская, наверное, дадавалася. Мазец Валентин Геннадьевич, калі у нас літоўская, калі Белліт была, да, 5, вот на кароткі перыяд. Чым больш мы моў ведаем, тым больш адукаваныя, разумныя мы, конечно. І дзякуй дакладчыкам, выступоўцам за даклады сённяшнія, за пытанні, якія вы можете задаць. У нас ёсць яшчэ час у сувязі з тым, што тут вот мадэратар увесь час включаў секундамер і стараліся, каб быў пэўны кантроль. Калегі, пытанні да дакладчыкаў, ёсць некалькі хвілін для того, каб задаць пытанне. Анатолий Алексеевич, вы хочете задаць пытанне? А калі нема, калі ласка. Ёсць у нас распрацавана заканадаўства, яшчэ ў 2014 годзе мы прымалі ўдзел у падрыхтоўцы указа прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па барацьбе з, у тым ліку, з чорнымі капальнікамі. Указ, в прынцыпе, так вот больш-менш дзейнічаў да таго моманту, калі ён як складовая частка ўвайшоў у Кодекс Рэспублікі Беларусь аб культуры. Это таксама пэўныя асаблівасці менталітэта і разумення нашымі грамадзянамі заканадаўства. Вот все, што тычыцца, напрыклад, закона, пастаноў Саўміна, указ прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, яно больш-менш дзейнічае. Культура у нас, на жаль, на сённяшні момант, я тут неаднаразова казаў і канстатую, не так разумеецца, як павінна быць. То есть, калі ў кодексе культуры ёсць вот это можна ігнараваць. Мы кажам пра не толькі чорныя капальнікі, земляныя работы, якія праводзяцца часам без археалагічнай экспертызы. Ну, правда, зараз таксама ўзялі пад кантроль і адміністрацыйныя працэдуры. У нас штотыдзень больш 100 запытаў на распрацоўку мер па ахове археалагічнай спадчыны ў зонах земляных, будаўнічых, меліярацыйных і іншых работ. Да гэтага, напрыклад, мінулыя гады было недзе 600, а цяпер 100 у тыдзень. Это таксама праца акадэмічных вучоных, археолагаў Інстытута гісторыі, накіраваная на удасканаленне вот этой сферы. Калі мы кажам пра чорных капальнікаў, у нас это ўсё забаронена. У нас нельга карыстацца металладэтэктарамі без дазволу Нацыянальнай акадэміі навук на права правядзення археалагічных даследаванняў. Нельга. У нас нельга
Это заборонено, это прописано у адміністрацыйным кодексе, нават у крымінальным кодексе, дзе прадугледжана пакаранне за пашкоджанне гісторыка-культурных каштоўнасцей. Нельга, ёсць артыкул, што забаронена, які прадугледжвае пакаранне за продаж, дарэнне, мену археалагічных артефактаў. У нас створаны гарадскія, абласныя камісіі, якія робяць такую справу. Ну, туды мала хто звяртаецца, на жаль. І многія моманты я таксама заяўляў у сродках масавай інфармацыі, мы у канцы верасня, ці пачатку кастрычніка праводзілі адмысловую нараду з прадстаўнікі ГУБОПіка, прыходзілі з абласныя выканаўчыя камітэты, МАРТ, Міністэрства антиманапольнага рэгулявання і іншыя зацікаўленыя. І мы абмяркоўвалі, Денис Валерьевич прысутнічаў на сувязі падчас абмеркавання. Чорныя капальнікі многімі успрымаюцца, это тыя, хто шукае зброю, то і тыя, каго адсочваюць, хто нясе непасрэдную шкоду здароўю і бяспецы грамадзянам і краіне. Чорныя капальнікі, якія разбураюць эту спадчыну, пакуль такімі не уяўляюцца. Шмат работы, конечно, тут трэба і міліцыя, і пракуратура, і камітэт дзяржаўнай бяспекі, і камітэт, як это называется, по ахове расліннага і жывёльнага свету, якія бачаць, і міністэрства ляснога і гаспадаркі, якія кажуць, на тэрыторыі лясных масіваў нічого не разбураецца. Вы бачылі фотаздымкі, мы кажам, это лес, контроль ёсць, ловушки. І калі, напрыклад, чорныя капальнікі вельмі баяцца таго, што грамадзянін краіны, краявед, вучоны, кожны з нас, убачыўшы на полі чалавека, патэлефануе у міліцыю, у райвыканкам, да іх прыедуць і спытаюць, што вы тут робіце. Адзін з апошніх прыкладаў, Кенька Павел Михайлович, наш супрацоўнік, які мае дазвол на права правядзення ў камандзіроўцы быў, і прыехаў, мне расказваў, Вадим Леонидович, спыніўся старшыня калгаса, выклікаў міліцыю, праз колькі хвілін прыехала міліцыя і распытвала. Так павінны дзейнічаць. І это не донос, это не трэба, это нармальнае стаўленне да бяспекі краіны. Маё меркаванне. Мы над этим працуем сумесна з абласнымі выканаўчымі камітэтамі, усімі зацікаўленымі, где-то мониторим, пишем письма, такие вядомыя і краязнаўцы, кажу чарговы раз, тэлефануюць міліцыю, потым мы пишем письма міліцыю, тлумачым, робім некую ацэнку артефакту, то есть эта работа вядзецца. Але, на жаль, яна мае комплексны праблемны характар на сённяшні дзень. До 13 снежня унесем план, мы зробім, Денис Валерьевич, такі трохі у облегченной форме план, потому что многие позиции, которые мы пропановывали, как были на первом месте, не ученые, якія по великому рахунку маюць абмежаваныя функции, не узгаднили нам, а без узгаднения от Министерства внутренних справ этот план тяжко реализовать. Як так, долго, але по сутности и от сердца. Шановні сябры, колеги, калі пытанняў няма, я передаю слово Александру Викторовичу. Паважаныя коллеги, сябры, некалькі арганізацыйных момантаў давайте з вами праговорым. Па-першае, я нагадваю, што па выніках канферэнцыі плануецца выданне зборніка, таму папрошу там до сакавіка, калі не памыляюся, мы там устанавливали дедлайн, тады даслаць на адрес аргкамітэта, куды вы дасылалі заявкі, калі ласка, дасылайце ваши артыкулы, будзе рэцэнзаванне,
вось мы паглядзім, вось і зразумела лепшае мы апублікуем артыкулы. Хацелася б падзякаваць вам за тое, што вы дачакаліся завяршэння першага дня нашай канферэнцыі. Вот мы з Вадзімом Леонідовичем падлічылі, што больш за 110 удзельнікаў канферэнцыі на сённяшні момант зараз знаходзіцца ў зале, таму дзякую вялікі. Заўтра мы працягваем працаваць па секцыях. У нас 3 секцыі. Усе секцыі адбудзяцца ў адпаведнасці з друкаванай праграмкай у Інстытуце гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. То есть, як і сёння 223, трэці паверх зала Дзяржаўнага камітэта па навук і тэхналогіях, і будзе яшчэ секцыя на 4-м паверсе. Таму у адпаведнасці з праграмкі пачынаем, нагадваю, 9:30. Ну і зараз хочу сказаць, што вопратка мы пакінулі ў Інстытуце гісторыі. Мы зараз выйдзем на першы паверх прэзідыума Акадэміі навук, зробім калектыўны здымак. Вось вы бачылі вельмі якасны здымак на праграмке нашай. Вось 100 гадоў таму зрабілі. Я думаю, мы зараз зробім праз 100-годдзя наш здымак нашай канферэнцыі, і потым мы цэнтралізавана вернемся зноў у Інстытут гісторыі. Не губляйцеся, таму што калі вы просто не пройдзеце зараз у Інстытут гісторыі, а тады прыйдзецца ісці без вопраткі па вуліцы. Таму давайте цэнтралізавана збяромся зараз у холе, цэнтралізавана выйдзем на здымак, зробім здымак і вернемся ў Інстытут гісторыі праз пераход. Добра? Дзякую вялікі.